Добрый вечар. Зараз пачынаем. Музыка, мне падаецца, яна нешта гульня ціхаватая. Я трошки, мне падаецца, учора яна нармальная была, але нешта зноў цішэй быццам бы стала. Ну, мне падаецца у парадку. Добрый вечар. Працягваем далей Hollywood Animal. Далей наша студыя на грані банкрутства, яна выжывае як можа. Мы будем спрабаваць зараз працягваць далей здымаць трэш, пакрыху трэніруючы нашу каманду, каб яны змаглі адолелі ўсё ж такі у будучыні зняць хоць штосьці вартае прагляду ўвогуле. Вось, таму што мы людзей літаральна пагражаем людзям, каб яны ў наш кінотэатры хадзілі на нашае кіно. Добры вечар і працягваем. Hollywood Animal, калі вы не зведаеце, гэта гульня зробленая беларускімі распрацоўшчыкамі, выходзіць яна ўжо, я там магу памыляцца нешта, ну, дзесьці ў канцы гэтага месяца. Я зараз гляджу на лічбу зараз, і гэта насамрэч пару тыдняў усяго да выхаду. Вось, гэта дэмка, яна яшчэ не выйшла. Гэтая гульня, нават у ранні доступ яна не выйшла, так што скарошаная версія, скажам так. Пры гэтым яна ўжо сама па сабе вельмі, ну, даволі файная. Адзіныя івенты ў пачатку гульні вельмі паўтараюцца. Мы ўжо 3-4 разы пачыналі, гэта літаральна тыя ж самыя івенты. Я спадзяюся, што далей гульня будзе генераваць больш рандомных івентаў, скажам так, а не адно і тое ж. Таму што зараз яны некаторыя гісторыі прывязаны да канкрэтных персанажаў і, скажам так, не дадаюць разнастайнасці праходжанню. Шкада, таму што рандомныя івенты было больш цікавей. Вітаю, Рэгана, вітаю. Так, наша студыя, мы дабудоўваем далей яшчэ студыю гуказапісу сабе і офіс прамоцый. Пры гэтым нам патрэбна наступнае кіно пачынаць ужо рабіць. У нас няма кіно ў прагрэсе. Вось, а ў каментах да летсплея Коцін аказалася, што, напрыклад, каток можа збягнуць у розных персанажаў. Ага, добра. Кожны раз у адной актрысы. Так, мне падаецца 3 альбо 4 разы ў Коціну ён збягаў. Ну, я не ведаю, уже не магу палічыць, колькі разоў нас бегал. Каток адзін і той же. Ой, сабачка ў розных людзей з'яўлялася. Яна то ў Цмакавічы, то ў гэтых самых. Я думаю, такія мелкія івенты яшчэ ладна, яны будуць з аднімі тымі ж персанажамі. Але вось тое, што па тыпу персанаж мудак канкрэтна, вось гэта Джованні Джованович. З-за таго, што мы гуляем у самы пачатак як бы гульні, нам гэтыя персанажы адразу фіксаваныя. Але было бы добра, насамрэч, калі на самага пачатку ты не ведаў, хто кім з'яўляецца, ім рандомна выдаваліся нейкія перкі. Ось, але я так разумею, гэта частка туторыяла, таму, ну, прыходзіцца гэта праходзіць раз за разам. У нас ідэяў, якіх ёсць, яны херня ўсе. Я вось зараз гляджу, яны літаральна не наш стыль. Можа, варта... вось, трухлявыя лёсы. Гэта драма, гэта меладрама, гэта трыгер. Давайте... пра продакшн. Ці можам мы адолець пра продакшн гэтага? У кагосьці ў дачкі мэра. Окей. Давайте на гэтую самую. У нас зараз чалавек... вось наняты гэта чалавек. Давайте наймаць людзей спецыяльна. Гэты фільм можа быць атрымацца вельмі зорным. Нам патрэбны крутыя спецы. Нам яго трэба не запароць вельмі моцна. Нам трэба яго такім на выйгрыш, скажем так, зрабіць. Прытанне, а што тут дзеецца? Людцы добрыя, зноў лепшая гульня ў свеце. Так, працягваем. Зараз у нас ёсць вельмі круты сцэнар, трухлявыя лёсы. У нас ёсць верагоднасць паспрабаваць яго раскруціць, то бок зрабіць круты фільм, але нам прыйдзецца хутчэй за ўсё наймаць даволі шмат людзей з боку, бо мы не пацягнем як студыя зрабіць з яго просто блокбастер. Вось, я паспрабую зараз укінуць грошы ў яго. У нас ёсць некалькі ўжо у прагрэсе ідзе некалькі штук, якія павінны будуць акупіцца, бо спадзяюся, у нас усё атрымаецца. Галоўна не панкруціцца да моманту выхаду. Так, гэта важна. Не, ну добра, у нас ёсць некалькі фільмаў, якія ўжо здымаюцца, таму паглядзім, нешта выкруцім. Так, нам патрэбна па ўзроўню. Сюжэт вельмі ачмурэнны, нам патрэбныя дарагія спецыялісты, можна зараз на дарагіх закінуць грошай. Вось, але ж Крыс Шміт, якасць здымак у павільёнах у яго вельмі высокая і пры гэтым інтрагаватая. Давайте пакуль вось так, аператар, вось гэты хлопец будзе. Ён 5, не глядзіш на тое, што, але ў нас нават і блізка нікога няма зараз вольнага. Нам трэба хуценька рабіць гэты фільм.
Не на час мы яго бярем. Мы яго возьмем на фільм адзін. Прапанову яму пашыраную медыцынскую страхоўку. Так. І... Ну, уже баланс ёсць. 14 тысяч, не только было зашмат, насамрэч, на один контракт. Мы хутчэй за ўсё на гэтыя контракты згубім прыкладна яшчэ 1050, ну, не 50-60, нават больше, может быть, 100 тысяч. Я готова дать 100 тысяч, потому что я думаю, что гэты фильм будзе хітовым таким сюжетом. Вітаю, Самвел, вітаю, Ауч-4, я не павітаўся. Давайте я яшчэ пачакаю, пакуль трошки людзей падзбярэцца, буду расказваць. У мяне даволі моцны прагрэс па Disco Elysium. Нават было мы, ну, я спадзяюся, што праблему вырашу, і насамрэч мы, можа быць, заўтра нават пастрымем яго. Вось, я распавяду трошки больш, але трошки пазней, добра? Так, набярэм зараз нам, чакайце-ка, аператары у нас уже ёсць. Аператара дадаем. Я зараз зноў трындзець пачну і набяру яшчэ непатрэбных мне людзей. Павільёнус вулікарыс, на жаль, лепей у нас няма. Усё будзем здымаць у павільёне, бо так танней атрымліваецца, а у нас у любым выпадку не тое, каб значна палепшыцца ад гэтага якасць фільма. Вось у нас у любым выпадку не вельмі. На масоўку трошкі грошай і на здымачную групу. Тэхналогіі у нас лепей усё роўна не будуць. Продюсер 4,8. Ці можем мы нанять? У нас есть на один фильм Сесил Рассел. Продюсер. 4,8 низковато. Кого мы можем нанять? Какие у нас магчымасці ёсць? Я бы просто ўзяў яго бы. Так, продюсеры. 6,3 Боб Вудс. 4,5. Ну, в принципе, вы глядите, там остатние, ну, вот гэтыя альтернативы. О, за 9,5 ён плюс-мінус. Мне падаецца, мы можем пацягнуць вось гэтага Джиммі Ворда, алкаголіка, рэжысёра. Давайте яго. Фільм на 8. Ну так, мы яго пагоршым. Паглядзім зараз, колькі гэты хлопча прапануе. Так, дадаем прапанову. Страхоўку. 45 тысяч на... толькі на рэжысёра, на продюсера. И готовы я столько отдать? Готовы. Я готов. Я думаю, я зараблю нормально на этом. Я думаю, что мы на 10... Коли мы яшчэ добрых акторов возьмем, то у нас атрымаецца, я думаю, на 10... Ну, подзаробим, короче. Может, пару миллионов заробим. Галоўна не банкрутиться, пакуль здымаць будем. Вось самое боюся. Ты, режиссер, на место режиссера. Посада режиссера у нас вольный. Что я тут раблю? На жаль, он не ведает, что он тут робіць, и он зараз займаецца іншым фільмом. Давайте наймем яшчэ іншага. По ўзроўню. Занадта дарагія. 4,4. Блин, настолькі разбег вялікі. А нам патрэбны рэжысёр. Давайте вось такого. Зноў шмат грошай. Будем усе грошы выкидывать. Пакуль мільён гэта ёсць. Так. Ёсць. 38 тысяч. Ну, пойдзе. Разарэмся мы на... По-любому. Лепш же гэта зрабіць на спробе добрага фільму. Так. Рызыкуем. Давайте спрабуем. Можа, выкруцімся. Справа ў тым, каб здымаць баланс. То бок, мы павінны рабіць нейкія хіты, але мы можам у той жа момант рабіць бясконцы трэшакі, якія проста хоць неяк акупацца. Акторы, безнадзейны романтык. У нас няма на гэта людзей падыходзячых. У нас усе акторкі, яны даволі нізкага ўзроўню. Троечка. Давайте нават зорак наймаць. Так, узровень. Воу, Эбби Сэндерс, я не ведаю, што з ёй, але яна гатовая просто зняцца ў нашым кіно. Просто готовая. Уровень. Давайте возьмем. Идеальная кандидатура. Як один сказал, каб я толькі думаў об вашем пытанні, мне трэба 10 тысяч долларов. Так. У гэтым ёсць сэнс. Яна самая танная пакуль што. Яна вельмі добра, яна не вельмі ганарлівая і таму няшмат бярэ. Эбби Сэндерс просто бусенькая, она вельмі дапаможа.
Піраманка? Не, як гэта, успыльчывая. Вось яе. Любоўны інтарэс. Пад аховай у нас ёсць Белла Кабачок. 3,5. Так. Пум-пум-пум. Давайте поглядим, хто у нас ёсць. Ёсць у нас танныя нейкі. Вось, Нора, блин. Любоўны інтарэс, там жанчына. А няўжо гульня не будзе ўлічваць гэта? Мне падаецца, гульня будзе ўлічваць гэта. І скажа такая, ха-ха, херас 2 табе. У нас тут 30 і сямейныя каштоўнасці. Так. Пры гэтым альтэрнатывы-то у нас бліжэйшы гэта Эдвард Пітерсон, якому 48 гадоў. Нам бы маладога каго на гэтую ролю. 43 гады. І ўсе нейкія аніякія. Ну вось, Рассел Пітерсон. Таксама ёсць яшчэ, ён дарагаваты атрымліваецца. І так-то якасць ужо не вельмі такая крутая. Улюбёнец публікі. Вау, у яго ёсць... Давайте вось яго возьмем, ён даволі папулярны. Ці закаваўся я так? Захаванне стрыма. Давайте херачым, грошы ўсе проста выкідваем. Мы зараз такі просто блокбастер здымем. Мы столькі грошай заробім. Так, Рассел Пітерсон. Давай, на один фільм. Апошнім часам часта чуваць, што ўзрост гэта ўсяго толькі лічбачкі. Маўляў, нават у 80 можна адчуваць сябе маладым, але калі людзі ідуць у кіно, іхнія хацелкі даволі кансерватыўныя. Яны хочуць, каб каханая галоўная героя была як мага маладзейшай, а злы чарнакніжнік старэйшым. Гэта я так, дарэчы. Ну, як ёсць у нас любоўны інтарэс, нікаго маладзей не было. Яе канкурэнтка. Гэта ўжо роля другога плану. Давайте возьмем Арыгану. Ой, Арыгану, Котсін. Вось, і мне падаецца, яна ідэальна падыдзе. У нас ёсць яшчэ Лідія Глоў, у прынцыпе, з аніякім настроем. Каго б... Давайте Котсін, Я мне падаецца, яна выцягне гэта. Давайте. А чаму ён такі танны атрымліваецца? Кошты працяглых здымак. У нас усё яшчэ 276, ну і плюс на кантракты на ўсе. У нас на кантракты ўйдзе прыкладна яшчэ 100-150 тысяч. Гэта у само кіно не лічыцца. Я не магу зразумець, чаму ён такое таннае. Вітаю, колькі сабакаў сваіх актораў ужо пазабіваў. Пакуль што мы толькі падрыхтоўваем новы фільм «Трухлявыя лёсы». Той сцэнарый, які вельмі высокай якасці, мы спрабуем на усе грошы, якія ў нас ёсць, паспрабаваць зняць блокбастер. Ну, нам яшчэ на маркетинг уйдзе, таму там шмат яшчэ грошай, карацей, мы будем. На здымкі чамусьці вельмі танныя «Трухлявыя лёсы» гэта атрымліваюцца. Я не разумею, чаму ўсяго там 300 тысяч уйдзе. Ігня ў параўнанні з тым, што я раблю. Амаль не акупаюцца фільмы іншыя. У нас зараз у прагрэсе. Дата вярнуўся трохі раней. Яно зараз у кінотэатрах ідзе. Прадаецца. «Поле крыжоў» будзе хутка ў кіно. І «Пазорныя войны» зараз яшчэ здымаюцца, так што у нас у прынцыпе ёсць «Трухлявыя лёсы» і будуць падрыхтоўвацца. За сцэнарый толькі 45 тысяч толькі. Не-не-не, за сцэнарый гэты у «Трухлявых лёсаў» мы аддалі нешта по тыпу 1000, 10 тысяч. Фігню, карацей, там не 45. Мы ж купілі ў гэта ў чалавека, які нікому не жадаў яго аддаваць, нават паказваць. Воу, глядзіце! Тата вярнуўся трохі раней, нягледзячы на тое, што ён там 4-5-3-4, ён усё яшчэ добра... Ну, ён поўнасцю запаўняе кінотэатры, якія мы адзначылі. Давайте яшчэ раз паўтарыць просто. Няхай прадасца яшчэ... Ну, яшчэ раз пакажуць яго. Рэкламны аддзел трэба, каб наш блокбастер потым прапіхаць. Вось зараз ты літаральна сказала, офіс прамоцыі толькі што пабудаваўся. Вось літаральна зараз. Мы падрыхтаваліся, мы рэкламная кампанію такую загарнем. «Трухлявыя лёсы». Ну што, паехалі. Вось, 1000 на сцэнар, толькі 1000 каштаваў нам гэты сцэнар. На прэпрадакшн атрымліваецца цалкам 19 500. Ну, мы ўжо забіваем гэтае кіно, але мне падаецца, гэта ўсё роўна для нас, гэта будзе хіт. Давайте. Рэжысёр добры, прадюсер трошкі цягне наверх. Ну... Мы забіваем яго, але не так хутка, як маглі бы. Так,
Чекайте-ка, Тихуна у нас няма. Давайте Тихуна. Нам спотребіцца аддел, хтосьці з аддела бяспекі. Вось ты, 3 ўзровень. Давайте пацвердзім. Адносна танны, хлопча. Дададзім сюды гэтага Тихуна, бо ёсць верагоднасць, што нехта будзе перашкаджаць. Мы не можам дазволіць сабе, каб трухлявыя лёсы праваліліся. Тады вярнуўся трохі раней, і сын павінен быў высветліць, чаму ён стрыміць у касцюме японскай школьніцы. Ну, блин, ты что, подглядаешь за мною? Энрике Милс, продюсер. Вытворчасць «Позорная войн» наближается до конца. Засталося зняць толькі небяспечную сцену пацалунка на мосце, які разваливаецца. Рук там вельмі складаны. Дублёрам-каскадзёрам галоўнага героя будзе рукасты Серхіо. Ён у сваёй справе геній, толькі вось, ну вы ж ведаеце, чаму яго завуць рукастам, так? Звычайна, гэта не такая вялікая праблема, у нас тут шоу-бізнес усё-таки. Але гэтым разам ягонай партнёркай па сцэне будзе Венді Карпентер. А мы паабяцалі мэры, што ўсё будзе прыстойна. Перапісаць сцэну мы не можам, гэта кульмінацыя ўсяго фільма. Без Венді зняць трук таксама не ўдасца, яна ўвесь час у кадры буйным планам. Я напытаў, адзіны, калі не лічыць Серхіо, каскадзёр, які можа выратаваць такі трук, цяпер на здымках ва Францыі і вызваліць толькі праз 4 тыдні. Ды і цану ён загнуў аграмадную. Што будзем рабіць? Я магу, канешне, пагаварыць з Серхіо, але ж мы з ім праз гэта ўжо праходзілі. Ён паківае, а потым усё адно не ўтрымаецца. Блин, нам трэба у сябры мэра. Мы не можам сабе дазволіць. Так, давайте будем спадзявацца на лепшае, і другое не будем рызыкаваць, пачакаем каскадзёра на замену. 12 тысяч яшчэ згубім. Мэр нас заб'е, так. Нам нельга. Я думаю, што трэба спыняцца. Чакаем іншага каскадзёра. Бо дакладна ён нам заб'е нашу рэпутацыю, нашай студыі. Блин, і калі у нас будуць праблемы з мэрам, каб здаў усей студыі, у нас студыя закроецца. Так, отдел продакшена, офис службы планавання. Вы зможете пабудаваць офис службы планавання, што дазволіць урэгуляваць графік здымак. Вось это карысная рэч, таму што нават у некаторых падзеях можна у выніку рабіць так, што у вас, ну, карацей, вы не згубіце шмат часу. То бок расплануеце здымкі па іншаму плану і ўсё роўна не будзеце паспяваць. Лагістычны офіс. Вы зможете пабудаваць лагістычны офіс, што дазволіць зрабіць здымкі на натуры больш камфортнымі. Я думаю, павільён другого ўзроўню — это наш шлях. Возьму яго. Няхай ідзе. Мне падаецца, што у нас не хапае сяброў сярод гангстараў. Ну, пакуль ім магчымасці не было. Яшчэ студыя гуказапісу з'явілася. Мы можам паляпшаць, давайте. Бум-студыя будзе ў нас. Бум-студыя. Мы уже вывучылі аддзел выбівання каленяў з канкурэнтаў. Пакуль не ўмеем, вучымся яшчэ. У працэсе навучання. Ян Котлеткі, фінансавы дырэктар. Здаецца, прыспеў час павысіць мне зарплату. Ці пагадзіцеся плаціць мне больш? На 10 тысяч жадаю у месяц. А ты у нас круты, Ян Котлеткі? Можна мне паглядзець інфармацыю на цябе? Стаж 9 гадоў. Ну, не блага. Давай, працягвай, Ян. Поле крынжоў. Целое поле кринжоў. Целое поле кринжоў. Ёсць? Поле кринжоў. Адзнакі 1.4 і 1.5. Тут няма нічога, дзеля чаго мы ходзім у кіно. Ананімны аўтар The Bone Grinder. Фільм настолькі нікчэмны, што міжволі пачынаеш выдумляць таму апраўданні. Але ніякіх апраўданняў, акрамя бесталентнасці і тупасці яго стваральнікаў няма. У чым жа прычына заняпаду? У кепскай адукацыі, у адсутнасці густу, у хцівасці галівудскіх дзялкоў? Напэўна, вы самі ведаеце адказ на гэтае пытанне. А чмурэць. Вось яно самае абсалют сінема, якое мы намагаліся зрабіць. Эрл быў сляпы, я не ведаю. Ён пры гэтым сказаў, ну, поўная херня, але 2 зоркі. Ён проста пазітыўны, ведаеш, аптыміст такі. Оп, Уолтер Тейлор. Гэта у нас аператар, і ён дасягнуў свайму максимуму. Зараз 4 зоркі, гэта яго, ўсё, што ён можа. Далей не будзе нават. Так. Поўнасцю на гэтым этапе яшчэ наверх пайшло, у выніку 400 тысяч амаль.
працягваем. Гатова, яно пайшло ў кінотэатры. Цудоўна. Можа, у прынцыпе, нават і рыхтаваць новы ўжо фільм, пакуль яно ідзе. Можа, ідэі добрыя з'явіліся, не? Ідэі. Альбо гатовы... Не, няма гатовых сцэнарыяў. Таму што ўнутры студыі нараджаецца шэдэўр. Шэдэўр! Мы гатовыя зрабіць самае найлепшае кіно ў гэтым сусвеце. Трухлявыя лёсы, наша проста картка, мы выйдзем з мінусоў. Блин, у нас нейкія ідэі такія сабе, так? Можа, трэба ў канструктары ўсё ж такі стварыць сваё. Трэба будзе здымаць працяг. Крыжатніца паляўнічы на мімасы. Крынштантін, выбачаюся. Вось, паляўнічы на мімасы. Мы гатовы. Я жадаю, каб у нас яшчэ з'явіўся тэг па тыпу як фантастыка альбо нешта з дэманамі, і мы можам ганаць у абсурд. Фільм па Doom выпусцім. Як вам ідэя? Мы спецыялізуемся на меладрамах, а чаму яны генеруюць ідэі пра трылеры? Я не ведаю. У іх ідэі лепей трошки няма. На Mass Effect за злачынца адпраўляецца 10 000. Дзякую вялікі, дай-ка я гляну. Што у нас? Что у нас? Где оно? Спіс лідераў 8. Спіс лідераў. Elden Ring на першым месцы перабіў Dreamfall. Dreamfall на другім 44 500, літаральна за Elden Ring'ом. Nobody Wants to Die на третьем месцы 38 700. На четвертом месцы Disco Elysium, на пятом Hearts of Iron 4. За героя у нас Mass Effect 32 000, за злачынца у нас 29 800. Так што Цмок ты амаль нагнаў нават конкурента. Ствараем новый фильм. У нас есть позорные войны, у нас есть трухлявые лёсы. Так что у нас застаецца альбо позорные лёсы, альбо трухлявые войны. Ну, тут без вариантов. Давайте Mass Effect сдымем. Давайте Mass Effect. Эфекет. Да, нехай будзе эфекет. Позорные кринжи. Кринж-эффект, вось. Кринж-эффект. Як яно пишется? Я, блин, не письменный. Это той человек, який, блин, узявся за переклад Disco Elysium. Эффект. Эффект? З двумя F альбо з одной? Я зараз перекладчик пойду. Масіуфек? Не. Хопіть. Так, зараз. Ефект ангельська. Так, ефект. Правильно ж? Эффект. З одной F все ж таки. Мне нечто подсказывало мне, что оно. Кринж-эффект 8. Пропонуешь выкинуть Е по типу эффект. Так. Кринж-эфект. Вядома, што ён будзе камедай. Вядома. Гэта нам адразу вядома. Так. Гэта будзе пра прыгоды. Так. На Mass Effect за злачынца адпраўляецца яшчэ 500. Дзякую, вялікі Алексей. Пытанне, чым яшчэ можа быць гэты фільм? Ён пра прыгоды і камедыя, 100%. Мы яшчэ потом суадносіны заменім, так? Ён яшчэ можа быць, у нас не толькі шмат варыянтаў. О, сеттинг, давайте сеттинг абярем. Дзікі захад, казачнае каралеўства, сучаснае амерыканскае мястэчка, сучасны горад і трапічны востраў. Ну, гэта відавочна. Казачнае каралеўства, мне падаецца, увогуле у нас все варыянты сходзяцца на казачным каралеўстве. Гэта павінна быць романтычная камедыя пра мутантаў. Дзікі захад, таксама, дзікі захад падыходзіць, казачнае каралеўства падыходзіць. Сучасныя гарады плюс-мінус, трапічны востраў 100% падыходзіць. Так што тут варыянт. Трапічны востраў, вось, мне падабаецца. Ну, па тыпу ўсё гэта падыходзіць. Яно, ў прынцыпе, ўсе падыходзяць, так, збольшага. Складаны выбор. Давайте я кидану дайс от 1 до 6. И, калі што, шестерка выпадзе, я просто перакину. Шестерка выпала, давайте яшчэ раз. Двойка выпала. Давай, казачнае каралеўства.
Бярем далей. Варыянт опять же, ну у цябе заўсёды ёсць магчымасць просто выкінуць нейкі варыянт і перакінуць, калі на гэты варыянт выпадае. Ну, ось. Так. Пум-пум-пум. Ну давайте тады у нас застаецца камедыя прыгоды, гэта 100%. Романтычная камедыя пра мутантаў. Можна зрабіць меладраму тады. У нас тады яна трошки меладрама, трошки прыгоды і вядома камедыя збольшага. Ось так. Ось такі расклад. Протагоніст. Хто у нас на Шепарда больш за ўсё падобны? Безнадзейны романтык, каўбой. Так, у нас казачнае каралеўства, так? Няўклюда, о, ідэальны варыянт. Так, няўклюда. Антагоніст. Злая ведьма. Мне падаецца нормально. Другі план. Хто у нас на другім плане? Не, давайте тэмы падзеі. У гэты раз не будзем дадаваць шмат актораў, а дададзім проста больш падзей. У нас перастрэлка будзе. У нас же не экшен, так? Блин, у нас не экшен. Пам-пам-пам. Пакарэнне сэрца. Вось. Блин, а тады у нас для другого плана не хапае. Другим планом трэба чалавек 15. Всю команду. Так, давайте нешта. У нас, блин, ўсё ж таки казачнае каралеўства, прыгоды і камедыя, так? Прыгоды і камедыя. Пошук скарбаў няхай будзе. Пошук скарба і пакарэнне сэрца. У нас ўсё ж таки мелодрама, так? І фінал. У нас, калі што... у нас больш тэгаў ёсць. Добра, давайте на другі план дададзім. Любоўны інтарэс. Вось. І на фінал... Протагоніст атрымлівае шанс на дастойнае жыццё. Так. Протагоніст знаходзіць скарб, протагоніста караюць за злачынства. Протагоніст атрымлівае шанс на дастойнае жыццё. Ось. Ось такое у нас будзе. Это ўсе тэгі, мне падаецца, так, усе. Так, хто у нас будзе займацца гэтым? Майстар па камедыі, Ян Кахіл. У нас просто і выбору няма. Так-то. У нас спецыялістаў па камедыях больш няма. Няхай будзе гэты сцэнарый рыхтавацца, бо у нас яшчэ наперадзе шмат грошай спатрэбіцца. Поле крыжоў. Амаль... Што, першы тыдзень не настолькі дрэнна? Няўжо нас... Ну, так, ну, у прынцыпе, адзінка... Мне падаецца, поле крыжоў у сябе не акупіць нават. Мы яго не рэкламавалі. Так, у нас поўная херня атрымаецца. Ну, у нас офіса прамоцыі ў той момант не было, так што, ў прынцыпе, справядліва. Ось, давайте, пакуль у нас здымаюцца кіно, я раскажу, што у нас, як, калі нават падзея нейкая будзе, я просто на паузу паставлю, распавяду. Ну, вось, падзея адразу адбылася. Давайте, распавяду, што па перакладзе. Учора сядзеў над перакладам, і у мяне учора было дзве праблемы. Адна з іх была у тым, што ў мяне не працавалі аўтаматычныя пераклады, то бок тое, што я зрабіў для аўтаматычнага перакладу, механізм, які займаецца гэтым за мяне, скажем так, таму што гэта ўсё дасылаецца, апрацоўваецца, ён чамусьці перастаў працаваць, я знайшоў, у чым праблема, і вырашыў яе. У выніку тое, што займаў, і нават палепшыў яшчэ, тое, што займала дагэтуль 10, ну, там, нармальна, 2-3 гадзіны, спрацавала учора за 30 хвілін, і у выніку нават пачало патрабаваць менш грошай. Ну, на жаль, я на тое, каб выправіць гэта, згубіў трошкі грошай на запытах гэтых. Вось, так што, ў прынцыпе, яно збалансавалася, зараз нават лепей атрымалася. Праблема пераклада кнопак інтэрфейса вырашылася. Яно было зроблена па-нова, і так што, ў прынцыпе, у нас ёсць інтэрфейс на дыск Elysium. Дыялогі былі перакладзены раней. Зноў жа нагадваю, гэта горш мадэль, таму, ну, яшчэ можа будзе адна ітэрацыя на тое, каб паспрабаваць на больш дарагой мадэлі. Меню перакладзенае я запакаваў у гульню, плюс я запакаваў у гульню шрифты новыя. Ёсць добрыя навіны і дрэнныя, скажем так, як результат учорашняга. Я там да 2 ночы сядзеў, калупаўся, думаў, ужо сёння будзем стрыміць, але не. Добрыя навіны. Шрифты выглядаюць лепей, яно добра,
То бок яны літаральна яны вельмі падобныя на арыгінальныя. Адзіны мінус, што яны трошкі спаўзаюць чамусьці у адрозненне ад арыгінальных. Трэба яшчэ паглядзець, можа быць пры запакоўцы можна яшчэ нешта зрабіць, таму што там у некаторых месцах яно быццам бы проста перасунута ў бок і выглядае не вельмі. Другое, меню, тэксты запакоўваюцца таксама, ну, тэксты меню і усіх прадметаў яны запакоўваюцца нармальна. Хоць там і поўная лухта месцамі, таму што гэта самае складанае для аўтаматычных перакладчыкаў, гэта перакладаць адно слово без кантэкста. Яно звычайна вызывае праблемы. І там поўная лухта. Там літаральна выправляць, асабісці, калі адно слово только альбо кароткае скарачэнне нейкае, там увогуле кабзда, там трэба рукамі правіць. Ніякі аўтаматычны перакладчык гэта не адолее. Вось. І дыялогі, чамусьці пры запакоўцы дыялогаў гульня пачынае ламацца. Вось. То бок я не ведаю яшчэ ў чым праблема, буду сёння вызначаць. Плюс яшчэ чамусьці, ну, я запакоўваю шрыфты замест гішпанскай мовы, і вось гішпанская мова мае свае асаблівасці. Магчыма, мне прыйдзецца ўсё ж такі пакаваць замест чагосьці яшчэ, калі не знайду абыход. Гішпанская мова, чамусьці шрыфты ў яе, усе шрыфты, нягледзячы на тое, што гэта той же самы шрыфт, і ўсе буквы, усе літары сціснуты, то бок зверху і знізу, яны вертыкальна маюць нейкае змяншчэнне. Конкретно у яе, то бок той же самы шрыфт у ангельскай, у польскай ён вышэй. Я не разумею, чым прыкалдэс і дзе гэта шукаць у гульне, чаму яна так сябе паводзіць. Гэта трэба вызначаць, разбірацца. Мне можа не атрымацца, то бок ёсць такая верагоднасць, што я просто не знайду у асетах, дзе гэта зрабіць. Таму гэта пытанне, ці варта гэтым займацца на альфа-версію альбо адкласці на як паляпшэнне на потым. То бок, ну, я вось прыкладна у гэтым самым, ну, прыкладна ў гэтым моманце. То бок у мяне ёсць канкрэтна гульня нармальна не запускае, ну, яна запускаецца, але там памылкі ва ўвесь экран, там спаўзаю, ну, шрыфты ламаюцца таксама, як толькі я дадаю дыялогі. Трэба разабрацца, чаму так, я гэта толькі калі дыялогі дадаю. Вось, трэба разабрацца, нешта не так з дыялогамі. Ну і плюс вось гэтая вось дзівоснасць з гішпанскай. Так, гаспадар мацоўні. Пасля крынжоў крынж эфект, зразумеў. Так. Кекі іншы. Магчыма, ну, то бок ёсць налада ў гульне, каб у розных мовах розныя памеры таго ж самага шрыфта рабіць. Спецыяльна. То бок, калі вы нават, ну, можа быць, яны спецыяльна там адладзілі, каб яно пад іх шрыфты падыходзіла, якія ў іх запакаваны, а я шрыфты іншыя выкарыстоўваю, і там ужо нюансы вылазяць. Вітаю, Норнурэм. А здымі фільм кшталту вырадкі Фрікс 1932. Я не глядзеў гэтага фільма, я нават не ведаю, пра што ён. Мо сапраўды лепш браць замест іншай кірыліцы. Іншая кірыліца толькі расейская, і там усё роўна прыйдзецца перапакоўваць шрыфты. Справа ў чым? Глядзіце, у гульні ёсць свае шрыфты, так, ну, яны запакаваны на розныя мовы, так. У расейскай мове не хапае беларускіх літар. Нават калі я раблю на базе мода на украінскай, яно там няма беларускіх літар зноў жа. Я зараз запакоўваю спецыяльна, каб падтрымлівалася і украінскі мод, і беларускі. То бок можна паралельна сабе паставіць і украінскі мод, і беларускі. У гэтым ідэя я жадаю такім чынам зрабіць. Вось, пранца яно мне не спрашчае. Магчыма, я вазьму не гішпанскую, а можа турэцкую мову. У яе яна выглядае трошкі лепей. Вось. Украінскі мод выкарыстоўвае нямецкую, ён замяняе мяне нямецкую, таму я яе кранаць не буду. Я жадаю пакінуць польскую, таму што я базіраваў свой пераклад на польскай. Таму яна будзе заставацца. Плюс ангельскую, зразумела, я там увогуле не крану ніяк. У выніку выбар як бы памяншаецца. Застаецца турэцкая, застаецца турэцкая, застаецца гішпанская, партугальская, і мне падаецца нават усё. На гэтым, у прынцыпе, там выбары і скончваюцца. Вось. Французская, па-моему, яшчэ ёсць. Можна на французскую паглядзець. Я нешта не падумаў. Так што вось такі прыкладна ў мяне выбар. Я яшчэ пагляджу. Ну, праблема як бы сама па сабе знікне, калі я знайду, чаму шрыфты, шрыфт, які я выкарыстоўваю, напрыклад, на моманце стварэння персанажа, калі вы абіраеце лічбачкі, там, колькі ва што ўкінуць, ён чамусьці ўніз упаўзае. Я не ведаю, чаму. Руская ёсць, чаму б яе не замяніць. Руская знаходзіцца ў іншым пакеце. То бок, ну, там адзін пакет, мне прасцей запакаваць у той жа пакет з ангельскімі шрыфтамі. Ужо, таму што я так зрабіў. Ну, там мне выбар моў ёсць.
З расійскай яна знаходзіцца ў іншым пакеце ў гульне. Мне просто не той каб супер складана, калі шчыра, я магу і яе замяніць. Але ў расійскай свае спецыфічныя шрифты, якія ўсё роўна перапаковваюць, так што якая мне розніца, правильно? Літаральна, ну, мне для мяне ў любым выпадку перапаковваць шрифты на свае, і сэнсу як бы ў гэтым спецыяльна расійскую крана для гэтага мне не патрэбна. Мне здаецца, што шрифты кірыліцы ўсяляк будуць бліжэй да іншых кірылічных. Не, ты не зусім разумееш. Справа ў тым, што шрифт, які выкарыстоўваецца ў расійскім перакладзе, я яго буду замяняць у любым выпадку. Ну, мне прыйдзецца яго замяніць, таму што гэты шрифты, яны не бясплатныя, якія ў гульне выкарыстоўваюцца. Мне трэба іх замяніць на бясплатныя, каб я мог імі карыстацца нармальна, і да мяне ніякіх пытанняў не было. Ды плюс у расійскім шрифце, які там выкарыстаны, там ужо няма беларускіх лідараў. Мне трэба перапакаваць, то бок нават калі бы ў мяне быў гэты шрифт, і ён мне належаў, і мне бы ўсё роўна прыйшлось бы перапакоўваць. Так што, ну, праблема са спаўзаннем, вось пытанне, чаму яна так. Ну, і калі я знайду, у чым праблема, то гэта ж мне толькі ў плюс. Я потым магу... У мяне была дурная ідэя, зараз гэта, не запамінайце гэтую думку, я скажу, але забудьце адразу. У мяне была думка потым зрабіць, калі будзе плюс-мінус ўжо прапрацаваны пераклад, зрабіць яшчэ лацінку уставіць. То бок, каб была яшчэ альтэрнатыва, можна было на лацінцы у гульню пагуляць пры жаданні. Ну, то бок, літаральна проста праз лацінізатар прагнаць тэкст той жа, які ўжо будзе гатовы, і каб з ёй пасядзець. Ну, гэта пры жаданні. Не запамінайце, ну, гэта насамрэч не супер складана, але гэта не тое, што варта рабіць на ранніх этапах, таму што той пераклад, які будзе, ён сыры, ён вельмі дрэнны. Я менюшку паглядзеў і такі, я ўжо жадаю выправіць гэта ўсё. Ну, калі атрымаецца, калі ў мяне ўсё сёння будзе працаваць, то я вам заўтра пакажу. Ну, я ў першую чаргу сёння буду займацца тым, каб запусціць гульню, каб яна проста працавала. Вось, таму што гэта значыць, што ў мяне ўжо як бы ёсць запакаваны тэкст, ёсць запакаваны тэкст, ёсць запакаваныя менюшкі. Акрамя, ну, кнопак, якія праз тэкстуркі там зроблены, іх трэба маляваць. Яны, калі што, пакрыху малююцца. Вось, так што, ну, вось такі момант, я ждаў па гэтым падзяліцца, таму што учора увесь вечар і частку ночы прасядзеў над гэтым, і ёсць прагрэс, ёсць пазітыўныя моманты, ёсць негатыўныя. Пабачым, так. Гэта, калі атрымаецца зрабіць да заўтра, я заўтра літаральна пастрымлю дыскалічу. Калі атрымаецца. Калі не будзе працаваць, то не будзе працаваць, на жаль. Тут я нічога не зраблю з гэтым, калі яно не запускаецца. Я літаральна перад стрымом запусціў, яно ў мяне ў гэтым зламаным стане, там вам літаральна мне няма цалкам чаго паказаць, таму што я на гэтым проста пакінуў гульню учора ўначы. Вось. Колькі фільмаў ты зняў гэтым разам? Пакуль я адправіў 2 фільма ўшлі ў пракат, 2 фільма зараз у прагрэсе і рыхтуецца яшчэ новы сцэнар. Ну, паехалі далей. У Hollywood Animal Пітер Ламберт, начальнік паліцыі Лос-Анджелеса, чуў нядаўна меркаванне, што наша кіно паводле ўзроўню набліжаецца да еўрапейскага. Яшчэ пару-тройку гадоў таму я пасмяяўся з гэтага, але сёння, напэўна, пагаджуся. Дакладнасць характараў, глыбіня канфліктаў, увага да дэталей, нават такі заўзяты кіналюб, як я, мушу прызнаць, што прагрэс відавочны. Не сумняюся, што вы асабіста ўнеслі ў гэтую сваю лепту. І тым дзіўна бачыць, што паліцейскіх у фільмах дагэтуль паказваюць як прыдуркаў і няўклюд. Ну колькі можна тыражаваць гэты састарэлы штамп? Паверце, у сапраўднасці паліцыя, калектыў дужых мужчын і добрых сяброў. Мы заўсёды гатовыя падставіць плячо бездапаможным і захіліць грудзьмі пакрыўджаных. Сапраўднае братэрства. Мы тут як мушкецёры. Мабыць, прыспеў час зняць фільм, у якім вы пакажаце, як паліцыя рызыкуе сабой дзеля амерыканцаў. Няхай усе ведаюць, што мы ёсць насамрэч. Якія мы ёсць насамрэч. Я ў даўгу не застануся быць сябрам начальніка паліцыі, выдатная дапамога ў любым бізнесе. Ну... Выява вельмі натхняе, так? Яны там сапраўднае братэрства паказваюць, гачы мучыць. Так, выдатная ідэя, мы выпусцім фільм на працягу 2 год, мы выпусцім добры фільм на працягу... Добры фільм, гэта не ніжэй за 4, праз год.
придумаў. Ну, давайте мы зробім для іх фільм. Мне падабаецца відарыс. Можа, здымем першы фільм з нетрадыцыйнай паліцэйскай арыентацыяй? Неблагая ідэя. Гачамучы. Паліцейскі гачамучы такі. Коп-мучы. Упэўнены, гэта будзе першы праўдзівы фільм пра нас, пра паліцейскіх. О, так, мы такое здымем. Вам спадабаецца. Новы тэг. Гераізм людзей у форме. Паліцейскія пажарнікі, ратавальнікі або працаўнікі іншых службаў бравіруюць сваім гіпертрафаваным гераізмам і маляўніча рызыкуюць сабой, каб уратаваць чыёсьці жыццё. Гарбата і гара. Ладно, гэта яны не... Гарбат... Ну, лепей я не зраблю гэту назву, я пакіну. Гарбата і гара вучыць цудоўна. Новая тэхналогія. S-Pro 35. У продажу заявілася новая тэхналогія, новая пленка. Гэта чорна-белая камера на 35 мм. Купіць, каб купляць новыя тэхналогіі, даследуйце і пабудуйце офіс тэхнічнага забеспячэння, якога у мяне нахрен няма. Офіс службы планавання. Тэхнічнага забеспячэння няма, а гэты будынак колькі нам абыдзецца? 180 000. Давайте пабудуем, мы можам сабе яго дазволіць. Вось гэта. Мо сцэнар напішам пра сяброўства? Поўнае сяброўства з максімальным паглыбленнем. Так, глядзіце. Тата вярнуўся трохі раней, ужо падаю ў пракаце, але напаўняльнасць яшчэ плюс-мінус. Давайте, можа, паспрабуем яго яшчэ на паменшаных абаротах яшчэ, ну, пазбіраць грошы з яго. Мы возьмем, занізім у наших кінотэатрах да 10 до 700, до 500. У чужых увогуле там да, можа, якіх 300. Вось. І далей у нас, у прынцыпе, давайте до самага канца прыкладна так і будем. Там мінімальна, каб сышло і ў 0. В прынцыпе, далей у чужых не патрэбна нават. Тут бы свае запомніць. Ну, няхай будзе. Так, у нас там не плануецца выхадаў ніякіх іншых, так што ўсё ў парадку. Ну, яны ўсё яшчэ могуць прыняць. Запланавалі. Рэкламу. Ну, рэклама ўжо даўно скончылася. Так што, паехалі. А ў сваіх чаго ты старамеешся? Я планую туды прапіхнуць яшчэ, можа быць, ну, я не жадаю забіваць эфір, калі раптоўна у нас будзе гатовы фільм. Ну, ён хутчэй за ўсё не будзе, але мала ли. Лепей, каб вольныя трошкі былі. Ну і свае, па-мойму, таксама мы плацім за іх, не? Я не ўпэўнены. Галоўнае зрабіць сцэну ў душы. Націск у апошнім слове. Самі вырашаеце, дзе пакінуць. А, там копейки? Ну, добра, ў наступны раз зробім тады. Вынікі ахоўвання. Было кабачок. Прадухільныя замахі 0, непрадухільныя замахі 0. Давайте пакуль працягнуць ахову. Няхай займаецца. А мы не можем на поле кринжоў рэкламу заднім числом запусціць? Не, на жаль, не. Аддзел забеспячэння камфорту. Гадзіннік Silvermoon Kronz. Ёсць. Гэта будзе падарункі, калі падвысіць настрой. Так. Да пакаёўкі 100 дзён, 100 дзён, 100 дзён, а тут 100 дзён і 150 дзён. Давайте-ка. Даць сігары. Возьмем, няхай будзе яшчэ тып падарунка іншы. Нешта поле крыжоў зусім не акупаецца. Ну, в прынцыпе, ён так сабе зняты. Ну і так, я не бачу, каб мы маглі сабе зрабіць хоць штосьці з гэтым. Так, пазорныя войны працягваюць далей здымацца. Зняліся з паўзы, 11 дзён засталося до конца. Каго больш у нашым хляву? Курыльшчыкаў ці алкаголікаў? Давай-ка паглядзім.
Так, гэты фільм нешта у нас і запаўняльнасць ніякая, і ўжо 8% нават на невялічкай колькасці сеансаў. Прыбытак мінус. Мы гэта з гэтым кіно ў мінус ішлі. Завершаем пракат. Поле крынжоў было аніякім. Пракат яго завяршыўся. Паляпшэнне даследавана. Аскетычныя працаўнікі. У працаўнікоў не будзе пагаршацца настрой, калі вы выбереце нізкі ўзровень дабрабыту студыйнай тэрыторыі. Ну, такое сабе, але штосьці. Мы нават гэта паляпшэнне можам узяць у дэмаверсіі. Добра. Этнічны склад тады у нас адзіны варыянт. Крынжанули зато. Ідэальна крынжанули, мне падаецца. Калі была рэклама, я думаю, мы нармальна бы прадаліся. Ну, проста рэкламу тупа не хапіла. Так, акцёры. А якія у мяне ёсць? Можна паглядзець база працаўнікоў вось. А, гэта якраз такі былі ты мае, так? Так, алкаголікі альбо курыльшчыкі альбо алкаголікі. Пытанне. Бачу аднаго алкаголіка. І калі шчыра, мне падаецца, нават курыльшчык тут як трейд нават не з'яўляецца, таму што да і пофіг. Так што я думаю, што ўсе курыльшчыкі. Дзе сцэнарыст быў толькі што? Монтажоры, кампазітары? А вось сцэнарысты. Не сцэнарысты. Нехта быў з нейкім трэйтам, якім не цікава было, што ён значыць. А вось з кавай. Ты, бадай нішто... А, спакойна, зразумеў. Правальны фільмец знялі, каб здам. Нават не купіўся. Мне падаецца, мы на плёнку больш грошай згубілі, чым зарабілі. Ён яшчэ дарагім чамусьці выйшаў. Я не ведаю чаму. Мы не той, каб шмат на яго накладалі, там спецыяльна спрабавалі яго танным зрабіць. Ён дарагі чамусьці выйшаў. Пазорныя войны. Во! Пазорныя войны будуць ачмурэнныя. Ніякіх сумневаў. Бачце, яшчэ нават якасць павялічылася. Да 5. Ну, гэта ж проста кіно. Пазорныя войны ачмурэнныя атрымаюцца. Мы самі сцэнар, па-моему, напісалі нават на іх. Ёсць. Сачу, хто у нас ніхто ўзровень не атрымаў. Настрой у Люцяка Катоўскага падвысіліся. Настрой здымачнай групы падвысіўся. Удоўненька. Мы зараз як заробім? Монтажор. Зноў жа, там трухлявыя лёсы на падыходзе. Мне падаецца, мы можам пачакаць тут. Ну, па тыпу, узяць лепшых. Таго, што ёсць. Студыйны гуказапіс. Якасць нізкая, але вельмі танна. Не, давайте на гэта самае, на ўсё яшчэ дадзім пакуль. У нас студыя гуказапісу вельмі дрэнная. На трухлявыя лёсы яшчэ 30 дзён. Я думаю, што монтаж... Я думаю, можа наймем нават спецыяльна людзей на гэтую справу. Я толькі зараз заўважыў, што гэтага ціхуна клічуць Гомер Сімпсон. І гэта згенераванае імя, гэта не маё. У нас ёсць ціхун Гомер Сімпсон, вельмі ціхі. Так, у нас упершыню нешта атрымліваецца. Лепш гэта не страціць. Я згодны. Трэба не прадзяўбаць. Спроба збіцця. Бэла Кабачок спрабавалі пабіць, але ціхун здолеў яго абараніць. А заказчык Герштейн Бразерс. Працягнуць. Вось бачце, якая ахова. Гомер Сімпсон проста баявы капс, да? Машына проста, а не чалавек. Так, з будынкамі я не бачу сэнсу зараз... А, ну у нас і няма чаго будаваць так-то, у прынцыпе. Можа, павільёна яшчэ адзін. Трухлявымі лёсамі нешта здарылася. Рассел Петерсон трапіў у аварыю. Ён жывы, абышоўся лёгкімі траўмамі, але працаваць нейкі час не зможа. З Рассел Петерсон ужо знялі больш за палову сцэны, і проста так замяніць яго не ўдасца. Чакайце, пакуль ён выздаравее. Паздаравее. Здымкі спыняцца на 20 сутак. Варыянт. Другі. Знойдзеце падобнага да яго дублёра. Экстраны пошук дублёра. У нас няма дублёраў.
Перапішыце сцэнарый так, каб астатнія сцэны можна было зняць без яго. Праўкі па ходу здымак. У нас няма такой тэхналогіі. Якасць фільм пагоршыцца. Укладзіце графік так, каб спачатку зняць сцэны без яго. Гнуткі графік таксама мы яшчэ не можам. Здымкі запаводзяцца на 30%. Вось я жадаю гэтую штуку, гнуткі графік, але пакуль мы не здольны на гэта. Я мінулы раз заўважыў толькі імя, але прозвішча, канешне, тлустае. Так. Ты ж ты такі канкурыруеш з рэльефам і чуеш за плячыма «Доу». «Доу». Нам нават, калі што, нам нават карысна тое, што трухлявыя лёсы зараз затрымаліся, тады мы дакладна зможам монтажом полностью заняцца пазорных войн спакойна, і ў нас будуць людзі, якія потым могуць трухлявыя лёсы яшчэ апрацоўваць. Аддзел пра прадакшн, мастацкія майстэрні. Вось гэта цудоўненька пабудуем зараз. Касцюмы і рэквізіты высокай якасці і працоўнікі мастацкіх майстэрняў працуюць на 10% хутчэй. Дэкарацыі высокай якасці 500 дзён і касцюмы. Давайте на касцюмах сканцэнтруемся. Я нават выкарыстаю свой уплыў, які ёсць на гэтую справу. Там 40 дзён сэканомім. Так. Тата вярнуўся трохі раней. Зарабіла яшчэ трошкі, але так сабе. Запаўняльнасць упала. Аренду адбівае і нармальна. Слухайте, можа быць мы на арендзе тупа на наших кіназалах? Працягнем яшчэ. Ну блин, тут запаўняльнасць 1%. Нават з гэтым. Усяго сеансаў там по 500 ужо нічога не запаўняецца. Завяршаем пракат, няма сэнсу. Добра зарабілі. Глядзіце, мы на балансе яшчэ, нормально. Пазорнымі войнамі і з трухлявымі лёсамі мы наробім. Пошук натуры, там трошки іншае дрэва, мне падаецца. Блин, трэба было, так, трэба было пошук натуры зрабіць, я не падумаў. Ну, позна ўжо. Don't tell me what to drink. Парад супраць сухого закону адбыўся ў Сіракузах, невялічкім мястэчку штата Нью-Йорк. Мне падаецца, Сіракузы дзесьці ў іншым месцы павінна быць. Пратэст арганізавалі мясцовыя актывісты пасля чаргі навін пра масавыя атручэнні ў розных кутках краіны. На вуліцы выйшла недзе 100 000 чалавек. Адным з арганізатараў парада быў актор Энтон Келлі. Я ганаруся горадам, у якім я нарадзіўся і вырас. Я ганаруся людзьмі, якія жывуць тут. Мы зладзілі гэты парад не таму, што мы нейкія там алкаголікі, якіх адрвалі ад бутэлькі. Гэта выступленне супраць хлусні, супраць забойства людзей і знішчажэння эканомікі Злучаных Штатаў. І мы свайго даб'емся. Вінаватыя трапяць у турму, сказаў Энтоні Келлі ў каментарыі, глядзіце USA Post. Сіракузы гэта Італія. Ну вось нешта мне і падказвае, што нават гэта у амерыканцаў ёсць. Там жа Мінску іх ёсць. Гарадок. Як мінімум. Архімед быў, за каго быў? Ён дакладна быў супраць сухога закону. Як ён бы быў за сухі закон, калі яму не было б ванну, якую можна наліць вады і крычаць Еўрека, правильно? Італія 51 штат США. О, блин, зараз такая ўвогуле гісторыя палітычная гэтая. Ну чаго толькі Амерыка не вырашае, што гэта іх ужо. Так, трэба выпусціць фільм з гераізмам людзей у форме на працягу 2 гадоў. Насамрэч нам патрэба паспяшацца з гэтым. Давайте яшчэ адзін сцэнарый зробім. Нам то без розніцы якія, нам проста патрэбна яго зрабіць. Будаваць нешта? Дакладна. Мастацкія майстэрні вось гэтыя. Яны там 200 000, калі што, дарагавата даволі, але я думаю, мы пацягнем. Так, ідэя сцэнарны канструктор. Поехали. Так, там была назва ачмурена, мне вельмі гарбата і гара, вось. Гарбата і гара. Што ў нас гэта будзе? Гэта будзе экшн. Гэта будзе меладрама. А ёсць тут
Ну ладно, мелодрама. Мелодрама на 80%. І давайте няхай будзе прыгод. Гарбата ігра, гэта будзе гісторыя, прычым тут ігр, гэта будзе гісторыя пра каханне паліцэйскіх, наколькі яны братэрскія і сур'ёзныя і крутыя. Разумееш? Гэта заказ ад там галоўнага паліцэйскага, карацей, глава дэпартамента паліцыі ў Лос-Анджелесе. Не-не-не, гарбат, ну, выбачце. І гара. Добра, ладно, гарбата ігра будзе. Все. Так, гэта абавязкова будзе пра каўбояў, гэта будзе дзікі захад. Протагоніст будзе мужчына. Так, паліцэйскі, вядома. Антаганіст будзе бандыт. На другім плане у нас будзе дружбак. О, любоўны інтарэс мужчынскі. Не пытайце. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Нам патрэбна абавязкова гераізм людзей у форме. Гэта наша праграма мінімум. Так. Пакарэнне сэрца. На фінал у нас, нам патрэбны фінал. Каханыя застаюцца разам. Ідэальна. Мне падаецца, яны будуць задаволены ў паліцэйскія гэтыя. Ёсць. Хто у нас па меладрамах? Вось ты па меладрамах. А я не буду такога пісаць. Пашукайце сабе якога-небудзь варыянта, які хоча раз і назаўсёды знішчыць сваю кар'еру. Ясна? Яны, мае сцэнарысты, адмаўляюцца пісаць гэта. У мяне проста няма варыянтаў, яны адмаўляюцца. Яны проста такія, не, мы гэтага рабіць не будзем. Вы бачыце любоўны інтарэс? Давайте тады, ну, настаўнік. Так, мелодрама. Толькі 90 дзён будзе пісацца гэты сцэнар. Гэта даволі доўга, так што гарбата і гара халера ведае, калі будзе. Але мы ведаем. Разумееце, галоўнае паміж радкоў рабіць. Каб гісторыя не павінна паказваць усё адразу, правільна? Яна павінна пакрыху падыходзіць да гэтага. Каб вы змаглі пакрыху, так сказаць, паглыбіцца ў гісторыю. Вось. Усё зразумела, гарбата утрымлівала нейкія цудоўныя кветачкі, так? Вітаю ў чатцы сно-меканік. Так, працяг ахову. Можа быць, былы кабачок. Здымем ўсё ж такі ахову. Гамер Сімпсон, канешне, вядомы баец, але ж ужо і, падаецца, супакоіліся. Можна кудысьці яшчэ яго перасунуць. Паглыбімся ў гарбату разам з настаўнікам Ігорам. Так? Майстрам Ігорам. Пазорныя войны. Ну, няблага, 4-8. Нават кінец атрымаецца. Мы ж не абяцалі паліцэйскаму гэтаму, што мы зробім добры фільм. Мы абяцалі, што мы зробім фільм. Я ўпэўнены, ён атрымаецца дастаткова добрым, каб ён усім спадабаўся. Пазорныя войны. Зноў жа, у нас мы ж спецыялісты ў гэтай кінастудыі па меладрамах, таму у нас усё меладрамы. Давайте вось гэта. Рыхтуемся да пракату. Так, там прыкладна. Я не паспею ўсё роўна надрукаваць, мне падаецца, гэтыя копіі. Давайте ў нашых кінотэатрах. А чамусьці там кінотэатры такія занятыя? А, там ёсць канкурэнты. Давайте канкурэнтаў трошкі на пазней паставім. І паспрабуем зарабіць, ведаеце? Паспрабуем... Чакайце, пазорныя войны не такія моцныя, насамрэч. Давайте паспрабуем трошкі кінотэатры. Свае поўнасцю заб'ем. На першы месяц.
Ось. А трухлявыя лёсы там паглядзім ужо. Вось прыкладна такі расклад. Я думаю, што ён даб'ецца. Роспіс кінотэатру на 400 000 ідзе, так? І друк фільма копій яшчэ на 6 тыдняў, калі я возьму. Вось ён якраз паспее перад гэтым. А не рызыкую ли я? Ну, просто шмат грошай ідзе просто на сеансы. 420 000, альбо я нешта блытаю, так? Так, на кінасеансы гэтыя... Давайте я трошки падзамяншаць тут тады. Сэкономім 3000, 2000. Калі будзе папулярна, мы просто раскідаем яшчэ потым. На рэкламу яшчэ пойдзе. Вось, 244 000. Мы менш пракату ў кінотеатрах возьмем і... Калі што, мы просто працягнем на наступны месяц. Зараз будзе рэклама. Рэкламу пачнем за месяц. Гэта пазорныя войны, так? Яны плюс-мінус неблагія ў нас. Ну, 4 гэта неблага. Таму мы возьмем кінотэатр, вось так вось рэкламу раскідаем, за месяц пачнем. І можа нават раней. Пазорныя войны. Каму мы выдадзім гэта? Нацыянальная сетка радыёстанцый. Людзі сярэдняга і старэйшага веку. На дароге на працу. Рэклама ад гэтай кампаніі. А можна просто выпісаць мне гэты самы куды? Аўдыторыя падаецца невялікая, але дзякуючы глыбокай экспертызе і захапляльным інтэрв'ю часопісы Вена Паскаль ходзіць па руках, што павышае ахоп у дзесятка разоў, асабліва сярод недурной моладзі. У нас фільм «Пазорныя войны», давайте-ка яшчэ раз. Это мелодрама, камедыя і драма у нас. Больш сямейная. Так, толькі зараз у нас не настолькі відавочны выбар. Зараз ужо патрэбна самім будаваць рэкламу, і гэта трэба паглядзець. Мне цікава, ці магчыма адшукаць прадюсера, які будзе згодны зрабіць кіно аб чыстым дабрародным мужчынскім каханні двух паліцейскіх. Мне падаецца, магчыма. Я думаю, гэта можна ўвогуле сабе мэтай паставіць на гульню. Ну, адзінае, што ён хутчэй за ўсё праваліцца, таму што ўсё ж такі 30-е, там 40-е. Вось. Але паспрабаваць магчыма. Так. Глядзіце, я магу... Дагэтуль я абіраў проста з 3. Гэта было спрошчаны варыянт. Зараз мы павінны... Мы павінны зараз абраць. У нас моладзь ёсць. Гэта добра. Але калі я возьму по тыпу у тыдзень, по 180 000 будзе ўходзіць. Таму лепей абраць нейкі адзін асяродак. Выдавец звышпапулярны сярод школьнікаў коміксаў пра сям'ю адважных хамякоў. Не падыдзе. Мне падаецца, вось гэтая дарожная рэклама будзе наш варыянт. Пачакайце-ка. Гэта 90, гэта 180 усяго на рэкламу агульная. Гэта па 10 000 на тыдзень. Не, нормально, давайте мы можем дазволіць сабе ў 2 месцах. Вось. Сярэдні і старэйшы не будзем браць, будзем усіх, ну, хто нам на тых самых у дарозе, і яшчэ гэтае самае у журналах, у гэтых, не журнал, як яна. Блин, з головы вылетело, я поплыл. Ладно, давайте так. У часопісах, вось, нешта, блин, я не ведаю, адключыўся ў пэўны момант. Так, эта рэклама ёсць. Пацвярджаем. Няхай будзе. Ёсць. Пазорныя войны пайшлі на друк. Да рэлізу 55 дзён. Як жа смешна гэта было б пабачыць, як хамякі ў сваіх коміксах рэкламуюць пазорныя войны. О, гэта было б мастацтва проста. Офіс службы планавання. Вось гэта гнуткі графік. Мне яго патрэбна пабудаваць, так? Гэта не, гэта проста даследаванне. Я нешта не зразумеў. Не бачу. Ёсць. Ну, у прынцыпе, зараз чакаем. У нас 2 сцэнары ў працэсе. Гарбата Ігара і Крынж Эфект. Здымаецца зараз трухлявыя лёсы, якія будуць проста блокбастарам капзда. І пазорныя войны, я думаю, яны акупяцца добра. На іх уйшло 800 000.
Я думаю, яны заробяць прыкладна, ну, свой кошт адаб'юць і яшчэ наверх. Новыя тэхналогіі, Sonotone Dominus. На жаль, набыць моногук, які мы, на жаль, набыць не можам, тому што у нас тэхналогіі такой няма. Аддзел прадюсавання, аддзел тэхналогіі. Чым вы займаецеся зараз? Даследчая група. А, каб 2 групы працавала. Блін, ну добра. Стварэнне тэхналогіі, пакуль яны не могуць у гэта, так? А што па будынках увогуле не пабудавана? А, яно нават не паказвае, я не ведаю, што гэта за будынак. Ёсць. Выбар тэхнічнага этнічнага складу ў кампаніі. Кансервацыя будынкаў, нелегалы. І таны нелегалы. Агульнае паскарэнне. Пум-пум-пум. Радасныя навічкі, на жаль, недаступны ў дэмаверсіі. Штат 120%, таксама нельга. Вітаю ў суполцы. Вячеславік. Вітаю цябе ў суполцы. Так, давайте тады кансервацыю будынкаў возьмем. Мне падаецца, гэта выправіць трошкі сітуацыю. Можна будзе некаторыя будынкі, якія неактыўна карыстаю. А я не ведаю, якія я актыўна не карыстаю. Там паглядзім. Па перакладу дыска Elysium, давайте зноў жа у нас яшчэ людзей дадалося і нас ужо больш. Калі коротка, то давайте зараз трухлявыя вулёсы пакуль не будзем адправляць, на паузу гульню паставлю. Па перакладу дыска Elysium. Зараз гульня ў наступным стане. Ёсць аўтаматычны пераклад і усіх дыялогаў, усіх меню і прадметаў у гульні. Не хапае толькі, ну, для поўнага перакладу такого. Для альфа-версіі ўжо ўсё ёсць. Літаральна ўсе даныя ў мяне ёсць. Яны нават былі запакаваны ў гульню, але гэта зламала гульню. Я ўжо дагэтуль запакоўваю іншыя тэксты, так што ў праблема хутчэй за ўсё ў чымсьці іншым. Трэба шукаць, дзе я чым я яе ламаю. Канкрэтна чамусьці дыялогі гульні ламаюць гульню, трэба пераглядзець, дзесьці ёсць памылка, трэба яе знайсці. Вось, і гэта будзе ў прынцыпе альфа-версія. Я не буду ніякай вычыткі і рэдактуры рабіць на альфа-версію. Я буду выпускаць яе ў такім выглядзе, як ёсць. Можа быць, усё ж такі шрыфт выпраўлю тое, што я вам гаварыў ужо. Як вызначылася гішпанская, калі замяняць гішпанскую мову, у яе ёсць свая асабістасць, па-іншаму выглядаюць літары. Яны спецыяльна сплюснутыя як, ну, для нейкіх пэўных мэтаў. А я гэтага не жадаю. Нам у нашым шрифце гэтага неабходнасці няма. Я, калі змагу гэта выправіць, я выпраўлю. Можа быць, замест гішпанскай куды-небудзь яшчэ запакую гульню, таксама гэта таксама варыянт. Вось, так што яшчэ буду разбірацца. Вось гэты момант выправіць праблему таго, што гульня нармальна не працуе зараз. І выправіць момант, што шрифт не... Столькі вельмі шкада зараз, ведаеце? Вельмі шмат энергіі ўшло на гэтыя шрифты, а тут вызначылася, што калі на гішпанскую пакаваць, то атрымліваецца зусім не той эфект, які жадаўся з самага пачатку. Таму, ну, паглядзім, буду выправляць. Вось. Я не ўпэўнены, ці будзе гатовая гульня заўтра для стрыма, ну, каб я мог вам паказаць, хаця б у якім-небудзь выглядзе. Нават калі там будзе праблема са шрифтамі, але раз'ем, калі шчыра. Вось, хоць у якім-небудзь выглядзе, магчыма, яго заўтра пастрымем, магчыма, не. Як атрымаецца сёння? Вось, паглядзім, які ў мяне будзе прагрэс. Вось такія справы. Гэта прыкладна бягучы стан. Калі альфа-версія будзе гатова, а гэта, ну, мы насамрэч ужо, як толькі гульня запускаецца, у прынцыпе, гатовы яе аддаваць на Nexus Mods, разбірацца, як на ім выкладваць моды, і ўжо можна, у прынцыпе, яе і аддаваць вам. Нягледзячы на тое, што нават галоўнае меню, каб самае складанае ў аўтаматычных перакладчыкаў гэта кароткія па тыпу адно слова назвы. Яны увогуле без кантэкста, яны перакладаюць абы як. Таму я думаю, наступным крокам пасля таго, як я зраблю альфу, аддам вам альфу, гэта прайдуся па самых кароткіх словах у гульне, каб выправіць іх, таму што там назвы скілоў, ведаеце, там ёсць скарочаныя назвы навыкаў. Вось. І гэтыя здольнасці, яны, напрыклад, напісана проста псі. Тут яно пераклала абы як там сабака нейкі, па-моему. Вось так, там псі, карацей, перакладзена як сабака.
То бок літаральна там, дзе мне патрэбна 3 літры, яно замест скарачэння яно зрабіла пераклад сабака просто по тыпу і раздзяўбала там усё месца. Літаральна пры стварэнні персанажа. Ну то бок вось такія рэчы іх чым карацей гэты самы, чым менш кантэкста, тым горш перакладае. Таму паглядзім яшчэ. Трэба будзе з гэтым разабрацца. Не, ну псі, справа ў тым, што я перакладаў-то з польскай, і для кантэкста польскай там атрымліваецца, ну, па тыпу пес, і, па-моему, нават польскай ёсць форма псі. Вось, і яно неяк, ну, і не пытайце, яно ж само яшчэ, ChatGPT яшчэ і слова выдумвае, так што аб чым гаворка? Там добра, што сабака. Ось. Куна ёсць трошкі праблема. Ну, з Куна ўвогуле самая вялікая, калі пра мастацтва гаварыць, дыска режим аўтаматычнага пераклада, Куна мы прадзяўблі. Няма Куна як персанажа, таму што не мацюкаецца. Ніводнай лайнкі ад яго няма, просто не існуе. Там такая лухта ад яго будзе несціся, вы просто ачмурэеце. Так, трухлявыя лёсы. Трухлявыя лёсы у нас прайшлі этапы здымак. І гэта значыць, што мы можам... Яны ўлятаюць уніз, таму што у нас няма спецыялістаў, якія выцягнуць гэты фільм. Але, нягледзячы на гэта, гэта ўсё роўна хіт. Так, настрой творчай групы трошкі ўпаў, але гэта фігня. У нас ёсць вось гэта Эма Беррі, якая проста цягне на сабе монтаж усяго. Яна майстар-монтажор. Луіс Мёрфі. Можа быць, яго замяніць ужо і пачаць вось гэтага Лі Вудса вучыць. А, я гаварыў, што трэба наймаць. У нас же, блін, гэта ж трухлявыя лёсы. Не-не-не. Нам патрэбна не штатныя, нам патрэбны іншыя монтажоры. Як мага больш высокага ўзроўню. А слухайце, пазаштатных няма добрых монтажораў. Добра. Кампазітар можа які-небудзь. Таксама няма. Нам прыйдзецца... У нас просто няма выбару. Нам прыйдзецца сваіх. Нашыя лепей. Што хоць штосьці ў нас лепей, блін, чым на вуліцы просто людзі. Так, праяўка плёнкі. На гэта грошаў мы не хаваем. Бярэм, што можам, найлепшае. Тэхналогій у нас, на жаль, лепей няма. У нас няма аддзелу тэхналогій. Так, і вось пайшоў монтаж. Добра. Зараз нічога не здымаецца. Крінж-эфект толькі што скончыў працу над сцэнаром. Ні халеры. Ні халеры крінж-эфект. У нас ёсць яшчэ неблагое кіно. Вось гэта нечаканка. Вось гэта ашмурэць. Ну давайте на предпродакшн яго адпраўляць. Насамрэч, здымаць мы яго будзем проста з тых, хто вольны зараз. Так, павільёнус. Туды адпраўляем здымкі, таксама будзем у павільёне рабіць. Ёсць. Таму што мы спрабуем эканоміць. І на натуры даражэй атрымліваецца. Здымачную групу... Давайте... Яны просто настолькі мелка каштуюць больш, 1000 розніцу. А можа якасці палепшыць. Сесіл Рассел, прадюсер. Вось у нас ён застаўся на адзін фільм, давайте яго возьмем. Што я тут раблю? Давай-ка ты. Джованович, я здзіўлены, што ён яшчэ не збег з нашай студыі нахрен. Давайте яго як няўклюду. Возьмем любоўны інтарэс Лідію Голоуб. Альбо давайте, у нас давно не было. А, увогуле, в прынцыпе, давайте возьмем Арыгану. Вось няхай яна будзе. А злую ведьму... Там гаварылі... Вось, Лідія Голоуб. Альбо наадварот іх памяняем. Яна затарае для інтарэсу. Ну, у нас альтэрнатыва. Ну, в прынцыпе, давайте Кот-Сін тады. І Арыгану возьмем на злую ведьму. Вось, пойдзе. Дамова. Крінж-эфект пайшоў.
Ну, добра, у нас ўсё ў працэсе трошкі. Штосьці ды ў прагрэсе заўсёды будзе. Ну, ведьмарку маем. Дык не, там гэтыя самыя, там Джовань, як гэта? Джордані Джованович, як он, гэты наш дзіця бела. Фінтан Янка О'Келлі, сцэнарыст. Быў я аднойчы ў Афрыцы, не помню якой краіне дакладна, ды і хіба гэта важна. Вартае жалю відовішча, скажу я вам, ніводнай прыстойнай рэстарацыі паўсюль смецці і жабракі. Некаторыя навукоўцы лічаць, што афрыканцы жывуць дрэнна, таму што схільныя да бруду, хваробам і зладзейству. Чуў навуковую тэорыю, што заняпад пачынаецца пасля таго, як на 5 чалавек у папуляцыі прыпадае адзін негр. Хачу вас папярэдзіць. Вы падышлі небяспечна блізка да гэтай мяжы, а можа нават і пераступілі яе. Тут нават паветра стала мяняцца, адчуваецца ледзь улоўны пах старога зоапарку. Пабойцеся Бога, не спрачайцеся з навукай, прашу вас, пазбаўцеся чорных, не ламіце свой бізнес і кар'еры працаўнікоў. Так, ну і вось у нас ёсць сцэнарыст-расіст, які прапануе пазбавіцца ад чорных у студыі. У нас 30-40% прыкладна, па-моему, працаўнікоў у студыі ўсяго. Блін. Можна сказаць, тваем праўду вырашым гэтае пытанне за бліжэйшы месяц, але нічога не рабіць. Я, по-моему, так і зрабіў папярэдні раз. Другі раз можна сказаць, што па-тыпову, а ідзі-ка ты нахрен, і выгнаць яго. Мы зараз у 30-х, не ва ўсіх штатах яшчэ адмянілі рабства, так што я прапаную проста, твая праўда, вырашым гэтае пытанне за бліжэйшы месяц, і ні халера не буду рабіць. $30-40. Ну, я могу зараз памыляцца. Ну, ладно, не 30-40, темнаскурых 10%. Вось. Такі вось этнічны склад зараз. Я думаў 30-40, але не, 30-40 гэта лацінаамерыканцы, 20%, темнаскурыя 10%, азіятаў 5% і іншых 15%. Гарбата павольна пішецца так. Сцэнары ўвогуле нешта даволі павольненька у нас ідуць. Мы яшчэ і набліжаемся да банкрутства, як вы разумелі. Пакуль у нас не ідзе, ну, няма ніякага фільма, які паказваюць у кінотэатрах, мы толькі грошы губляем кожны месяц. Што такі іншыя? Ну, еўрапейцы, можа быць. Я не ведаю. Зараз, давайте паглядзім. Мне падаецца, там проста амерыканцы, не? А, белыя. Ну, тады іншыя я не ведаю. Гэта хтосьці. Я ж не ведаю, якія ў іх мяжы белых. Яны, можа, славян не лічаць за белых. Ну, я не ведаю. Можа, там беларусы працуюць, яны такія, блин, вы не белыя. Я ж хрен іх разбярэш. Набліжаемся да банкрутству? Так. 370 тысяч у нас засталось. 10 дзён да пачатку праката «Пазорных войн». Нам патрэбна, каб пачалі пракатвацца фільмы, можа, мы адаб'емся трошкі. Фільмы там няблага, калі што ідуць. Вельмі няблага. Сапраўдныя амерыканцы? Ну, так. Нейтив. Можа быць, гэта пра іх гаворка. Але сомневаюся, што іх столькі, ну, 15% на цэлую кінастудыю набіраецца. Так, Тихуна. Замашаны графік. А, ну потом можна падвысіць колькасці гадзін у дзень. Пры гэтым яны будуць, ну, рэальна там да халеры працаваць. Няхай будзе вось так. Пакінем, не буду змяняць, а от ціхара мы Тихуна гэтага дададзім. Няхай працую. Назіраем. 15% шмат, так. Гэта занадта нешта гучыць. Гамер Гарднер, кіраўнік аддзела бяспекі. Джованні Джованович, дзіця бела, застрэліў суседскую сабаку. Зноў, альбо гэта было ў іншы раз. Бо тая ўсю ноч лаяла і перашкаджала спаць. Цяпер гаспадыня расказвае суседзям, што тыя жывуць побач з маньякам. Рана ці позна плёткі дойдуць да вушэй журналістаў. Што мы рабіць будзем? Заплаціць гаспадыні, папросім забыць гэтую гісторыю, альбо няхай балбоча, гэта не нашая справа. Я просто не памятаю, мы ж пачыналі некалькі разоў, я не памятаю, калі канкрэтна гэта было зроблена. Я вось думаю, таму што
Справа ў тым, што Джованович, хутчэй за ўсё, ўсё роўна нашай давай заплатім. Ну давай. Мы просто улетаем, у любым выпадку улетаем у банкрутства по выгляду. Я бы ад Джовановича гэтага пазбавіўся бы і кагосьці яшчэ сабе наняў. Мы будавалі студыю дзесьці ў рэзервацыі. Дык гэта Голливуд. Я ж не ведаю, ну, Голливуд ён дзесьці ў рэзервацыі. Я сумняваюся нешта. Ён наш найлепшы акцёр, так? Лепей няма. Трухлявыя лёсы, мы прадзёўбываем рэйтынг яго, але гэта ўсё роўна вельмі добры фільм. Нягледзячы на тое, колькі мы грошай... І мы яшчэ грошы на яго шмат выклалі. Так, давайте постера берем. Ось гэта мне падабаецца. Ці магу я трухлявыя лёсы дзесьці? Гэта драма, гэта мелодрама і яшчэ і трылер. Можна было бы адкласці яшчэ вось сюды. Але мне падаецца, давайте вось сюды паставім кудысьці. На Хэллоуін мы ўсё роўна не трапім нармальна. Можа быць трошкі, але малаверагодна. Я поўнасцю аддам вось так. Зноў жа аплачу кінотэатры. Нашы кінотэатры будуць поўныя. Блин, там выходзіць шмат грошай ўсё роўна. Хоць бы акупілася, а? Мы зараз, нам патрэбна, каб фільм, які там выйдзе зараз, «Пазорныя войны», каб яны акупіліся. Бо мы зараз на рекламу, на гэта 200 тысяч уйдзе. Друк фільма копіі 24 тысячы. Чалавек перадаў геніяльны сцэнар Шарашкінай студыі. Як ёсць, як ёсць. Это праўда. Дададзім рэкламу. Зноў жа ў той же дыяпазон. Ох ты ж халера. Хоць бы у нас апошнія грошы не забралі на гэта. А, мы ўжо ў мінус улетелі. Мы зараз, мне падаецца, гульня адразу скончыцца, не? Не адразу скончылася. Яшчэ ёсць шанс. Пазорныя войны праз 3 дні выходзяць. Нам яшчэ тыдзень патрэбна пратрымацца будзе пасля гэтага, каб грошы зрабіць. Так, ну, тут пофіг увогуле, што тут будзе. Давайте нумар у гасцініцы. Давайте, пазорныя войны, выходзьце, ратуйце студыю. А зараз банкротства вылеціць. Пазорныя войны. Такога пазорышча вы яшчэ не бачылі. Такога пазорышча вы яшчэ не бачылі. Ось. Давай. Фред Карпентер, мэр Лос-Анджелеса. Я думаў, толькі жанчыны і дзеці ў кіно плачуць, але калі я пабачыў сваю прынцэсу на вялікім экране, прызнаюся вам, сэр, што і сам ледзь не разрыдаўся. Цудоўны бізнес у вас усё-такі. Ніколі б не падумаў. Історыя зносін, добра. Это вось мы дачку яго паказвалі. Паслугі з'явіліся, вечарына ў мэра і дасведчаны адвакат. Так, вы дапамаглі вашаму новаму сябру і здабылі пункты прыхільнасці. Пункты прыхільнасці патрэбныя, каб прасіць сяброў аб паслугах. Калі колькасць пунктаў прыхільнасці дасягне 0, сяброўству будзе канец. Каб здабываць пункты прыхільнасці, выконвайце даручэнне сяброў. Дапамога пляменніку мэра, асвятленне заслуг мэра. Дасведчаны адвакат. А што гэта за паслуга такая? Адвакат Фреда Карпентера знае ўсіх суседзяў Лос-Анджелеса. Калі трэба, ён тэлефануе падробнаму чалавеку, кажа патрэбныя словы і чакае патрэбнага вырашэння справы. Ягоныя адвакацкія таленты павышаюць шанс поспеху ў судзе на 25%. Фільм пра мэра. Зараз мы ўвогуле проста толькі пра яго фільмы будуць. Вечарына ў мэра. Так. Фред Карпентер... Усё, я гаварыць не магу. Фред Карпентер запрашае найважнейшых людзей Лос-Анджелеса ў свой асабняк. Ён умее ствараць нязмушаную атмасферу, так што ў канцы вечара нават самыя сарамлівыя госці знімаюць гальштукі і ўспамінаюць, што такое весялосць. Адпачынак у гэтай прыемнай кампаніі дае балы ўплыву, якіх у мяне не той каб шмат зараз. Вось, ну і можна зараз выканаць для яго кантракты пэўныя. Зараз мы гэтым займацца не будзем. Нам трошки не до таго. Нам пазорныя войны, калі ласка.
І што гэты фільм можа выхаваць? І што гэты фільм можа выхаваць? 4,8,4. Гэта добры фільм. Б-. Добра. Усё добра. Адзнакі не тое, каб цудоўныя, ды і пофіг. Яны... Галоўна, каб людзі пайшлі паглядзелі яго. Калі ласка, фільм. Стрэльні, а? Водгукі. Ну, працягнуць. Пайшлі. Мне патрэбна проста пачаць адбіваць грошы. Аддзел пра прадакшн. Мастацкія майстэрні гатовыя. Цудоўна. Цуды жывыя не па сродках, як і заўсёды. Вельмі рэалістычна. Угу. Блін, на крынж-эфект нешта здарылася. Мне падаецца, гэта... там проста не бачна была яшчэ валасы. Я падумаў, літаральна Ліара з Мас-эфекта. Актор галоўнай ролі раптам аказаўся на галаву ніжэйшай за актрысу, якая грае ягоную каханую. Раптоўна. Росту любой не галоўная. Здымайце, як атрымліваецца, якасць фільму пагоршыцца. Зрабіце яму туфлі на высокіх абцасах. Настрой Джованні Джованович, дзіця Бела, пагоршыцца на 20. Няхай будзе на высокіх абцасах. Нахрен ён ідзе. Настрой яго знізіцца. Блін, я нешта праваліў? У сэнсе я праваліў. Я праваліў гэта загад ад расіста, я зразумеў. Якасць фільм пагоршыцца, быццам для нас гэта нешта новае. Блін, не, гульня, не. Не, там літаральна тыдзень заставаўся. Не, блін. Ай, шкада, я не захоўваўся даволі доўга. Я з самага пачатку стрыма не захоўваўся. Можа у мяне, давайце-ка загрузіць захаваную гульню. Аўтазахаванне, давайте паспрабуем з аўтазахавання. Можа выцягну там. Там проста я на рэкламу шмат аддаў. Калі б я на рэкламу менш аддаў, то яшчэ працягнулі бы. Так. Вось, 16 дзён да канца монтажу мы можам з гэтага моманту выцягнуць. Давайте паскорым усё. Вось гэта пра сабаку. Давайте, калі раз'ем. Так. Да нядаўняга часу санамі у мяне быў невялікі броўар, які дастаўся мне ад дзеда. Учора мне патэлефанаваў кіраўнік і сказаў, што там здарыўся пажар і ўсё згарэла. Вінаграднікі, вытворчае памяшканне са ўсім абсталяваннем і драўляны бюст Томаса Джэферсона, выразаны рукой прадзеда. Мне трэба з'ехаць на 2 месяцы, разабрацца са сваімі справамі. Адпусціце мяне, Янка Хіл, сцэнарыст. Давай, пад'язджай. Ён зараз не займаецца сцэнарамі, таму нармальна, перажывем. Крынж-эфект працягнуць. А давайте не пачнем здымкі проста крынж-эфекту. Пакуль, ну, па тыпу, пакуль не ўйдзе пазорныя войны. Просто прытрымаем яго пакуль. Таму што калі мы грош там заробім, ну, ўжо можна будзе здымацца далей. О, бачыце, пазорныя войны. Оп. Нашае апошняе пазорышча. Нашае апошняе пазорышча. Блін, я літары нават. Усё. Вы же разумееце, колькі памылак будзе ў Дыскайлізіум, калі я рэдактурай займуся, так? Так, завяршыць. Ёсць. Гэта закрываем пакуль, таму што нас гэта не цікавіць. Ну, зараз тлумачэнні ўсе пайдуць. Адзіна я вам скажу, я дакладна зраблю лепш, чым аўтаматычны пераклад, але на высокую якасць пакуль не разлічваю. Я буду вучыцца ў працэсе, скажем так. Ось. Я спадзяюся, атрымаецца добра, але зноў жа я не літаратар, я не аўтар кніг. Ось. І тым больш я пачну з відавочных праблемаў. Вось. І толькі потым на такі нейкі мастацкі высокі ўзровень я буду выводзіць трошкі ўжо пазней. Я проста жадаю, каб, ну, ён, скажем так, я збіраюся рабіць тое, што ў перакладзе тое, што на што менш энергіі ўходзіць, пры гэтым дае большы эфект. Ну, по тыпу, неправільна перакладзенае меню. Раздражняе кабзда, трэба яго выправіць.
там пачаць з тое, што хутка зрабіць, і пры гэтым мае вялікі эфект. Вось на гэтым сканцэнтруюся. Так. Там просто галоўны герой увесь час не цвярозы. Гэта пра дыскалізм гаворка? Ось, ганьба яшчэ ніколі не было так крывава. Это зараз пра мае словы пра дыскалізм, альбо я зараз трошкі з кантэксту вываліўся? Я просто вельмі раптоўна перайшоў на гэтую тэму. Ось. З мамай здарыўся інсульт. Хадзіць яна не можа, амаль што не гаворыць. Пра сядзелку не хоча і чуць. Нават есці адмаўляецца, калі кармлю яе не я сама. Я разумею, што гэта мае праблемы, але я не дарую сабе, калі не пабуду з ёй, пакуль не пабачу хоць бы першыя прыкметы аднаўлення. Адпусціце мяне 2 месяцы. Няхай. У нас ёсць зараз для фільма актораў дастаткова, для наступнага, таму можна не бянтэжыцца. Трухлявыя лёсы. Здымкі скончыліся. Постер абіраем. Пранцірызую героя, гэта пра дыскалізм. Ну, будзем лічыць, што ў яго проста заблыталася ў галаве ўсё. Так, зноў жа, гэта не цвярозыя, божа. Трухлявыя лёсы. Давайте вось так поставім іх. Вось так. Альбо гэта я з трухлявымі лёсамі так шмат грошай аддаў на сеансы, і у мяне тады потым не засталося. 2000. Ну, тут 1000 яшчэ. Падаецца, з трухлявымі лёсамі тады нааддаваў. Рэкламу інакш. Рэклама патрэбна. Яна патрэбна, ну, рэкамендацыя гэта пачынаць як мінімум за месяц. То бок я і так іду ў самы прытык. Можна сэканоміць на рэкламе, але ж тады і акупіцца яно горш. Вось. Ну, я трошки сэканоміў, у нас зараз 750. Пазорныя войны ўжо у гэтым самым пракаце. Першы тыдзень амаль скончыўся. Так што мы, ну, нешта плюс-мінус у нас атрымліваецца. Зараз паглядзім, як гэтыя пазорныя войны пайдуць. Я спадзяюся, на першым тыдні мы не скончымся. Дзе рэклама? Не, мне падаецца, там правільны выбар быў. Так, пазорныя войны, пакуль што... яны, ім патрэбна акупіцца, каб пачаць прыносіць грошы. Зразумеў. Яны пакуль у мінусе ўсё яшчэ. Ага, я зразумеў, як гэта працуе. То бок мы па тыпу гэтыя грошы аддалі, яны ў мінусе, і пакуль пазорныя войны не прынясуць гэтых грошаў, мы будзем далей улятаць. Ёсць верагоднасць, што не выцягнем такім чынам. Вось, пазорныя войны пайшлі ў плюс, так? І гэта мяне, нягледзячы на тое, што яны пайшлі ў плюс, грошай мне не прынясло, таму што месяц павінен быў скончыцца. Блін. Давайте, можа, адкладзем трухлявыя лёсы. Увогуле, ў прынцыпе. То бок мы не будзем здымкі працягнем фільма, так? На героя мяча і магіі 4 адправіцца 9500. Дзякую, вялікі сэрмон. Давайте наступную тактыку тады. Мы возьмем зараз. Мы трухлявыя лёсы. Монтаж скончываем, а ў пракат не адпраўляем. Так? Кринж-эфект мы будзем здымаць. Аднесем іх на Хэллоуін, так. Мы нават, ну, можа не... Ну, карцей, калі заробім трошкі грошай, тады толькі адправім. Просто каб усё адбылося пазней, таму што на гэта мы не можам дазволіць сабе, нягледзячы на тое, што монтаж скончаны, мы не можам сабе дазволіць рэкламную кампанію. Таму што грошы даволі хутка ўлятаюць. Плацім гаспадыні. Кринж-эфект давайте адправім усё ж такі на здымкі. Таму што мне падаецца, у гэты момант ён там мінімальна, ну, ён у працэсе здымак займае пэўную колькасць грошай, але не настолькі крытычна. То бок там не зараз ты па тыпу 300 000 аддаеш, ты за працэс увесь аддаеш. Так,
У Белы Кабачок памёр дзядзька. Цяпер мне вельмі цяжка сасяродзіцца на працы, пастаянна успамінаю нашыя паходы на паляванне. Колькі звяр'я мы з ім настралялі. Дзікаў, аленяў, нават лебедь быў. Дасьце 2 месяцы в отпуск, каб я правёў свае думкі ў парадак. Няхай. Так, трохи авалёся. Так, постер фільма. А пакуль не, да пракату не рыхтуем. Няхай крынж-эфект здымаецца. У кожнага актора нехта памёр. Ну, мы яшчэ момант гэты перазапускаем ужо трэці раз. Пробуем выратаваць студыю. Таму што я не вельмі жадаю яшчэ раз перапачынаць, тым больш што я ўжо лепей дачакаюся да поўнага рэлізу. А вось калі мы можам працягнуць студыю даўжэй гэтую, то будзе добра. Таму што ў гэты раз у нас няблага атрымліваецца. Вось гэтая праблема з туфлямі на высокіх абцасах. Давайте. Пазорныя войны. Колькі можна? А калі мы пазней яго размесцім у сетцы, то як грошы пайдуць? Як толькі мы пачнем раздрукоўку фільма, мы па тыпу, каб адправіць фільм у кіназалы, мы аплачваем адначасова, то бок у адзін момант мы аплачваем адразу рэкламу, кінатэатры і гэтую самую, і раздрукоўку фільма. То бок атрымліваецца сума ў 10, 300, 400 тысяч у нас улетае проста ў гэты момант, калі мы на гэта пагаджаемся. Ось. А Джаванні раней здымалася Скотт Сін. Неяк яна раптоўна вырасла ў апошнім фільме. Не, мне падаецца проста, што яны не былі па тыпу як... ну так, ён здымаўся Скотт Сін. Так. Нават, па-мойму, як любоўны інтарэс нешта было, альбо нешта такое, магу памыляцца. Гэта яшчэ, можа, змянілася таму, што мы гульню перапачыналі. Я не памятаю дакладна, у які момант. Ну, хутчэй ён стаптаўся, так. Так. Толькі зараз заўважылі, так. Гледачы не заўважалі ўвесь час. Ну, ведаеце, проста сцэны былі такія не вельмі ўдалыя, там яны ў гарах здымаліся, і ён заўсёды быў вышэй. Так. Ну, пазорныя войны, давайте. Калі ласка. Трохи авалёс не отправляем. Усё в порядку, кринж-эффект идет в процессе. Давайте. Позорные войны. Гроши улетают, кабзда. Смакавічы паўздучыссіма. У мяне памерла зводная сястра. Што ж у вас усе паміраюць? Адначасова. Перад смерцю она попросила мяне паклапаціцца аб дзвюх сваіх малалетніх дачках. Я не мог адмовіць ёй. Канешне, пазней я знайду ім няню, але зараз побач з дзяўчынкамі мусіць быць член сям'і. Зможете отправить мяне ў отпуск на 2 месяца? Можем дазволіць это. Відавочна, эвент выпадковы. Было б добра аб гэтым распрацоўшчыкам праінфармаваць. Так. Люцы Катоўскі. Учора магу сябра дзяцінства дасталі з пятлі, ледзь паспелі выратаваць. Каб хоць ён падбадзёрыць, каб хоць як падбадзёрыць яго, я прапанаваў паклясіць па Амерыцы разам. З'ездзіць на вялікія азёры, паглядзець на каньёны, і нечакана ён пагадзіўся. Упершыню за колькі гадоў я пабачыў блізку яго на вачах. Думаю, зараз гэта адзіны шанс дапамагчы хлопцу, але такая паездка зойме 2 месяцы. Дасьце мне в отпуск на гэты час? Ну, нам давайте адправім. Там просто гарбата ігара, яна... Блин, то што ўсё падзея? Гарбата ігара патрабуе шмат мужчынскіх персонажаў, і у нас ёсць, ну, могуць быць праблемы з гэтым. Лідія Глоуб. Я будую дом для бацькоў, і падрадчыкі і штодня нейкія фокусы выкідваюць. То цэмент скрадуць, то пажару чыніць. І задатак вяртаць адмаўляюцца. Мае старыя пастаянна звоняць і скардзяцца, кажуць, не будуць жыць у доме, дзе на іх у любы момант можа баліцца дах. Смех смехам, але майму сваяку Эду летась таксама нейкія прадзісвет дом пабудавалі. І праз месяц уся сям'я ледзь газам не атруцілася. Прашу, адпусціце мяне 2 месяцы, каб я Да ладно, няхай. Але раз імі. Усе на 2 месяцы уйдуць. Штосьці тут нячыста. Усіх нехта памёр, блин. Яны там проста адпачываць усе разам будуць. Так, вынікі рэліза. Ёсць прыбытак.
Але гэта херня. Лютая херня. Так. Мы ўсё яшчэ купаем аренду. Прыбытак пакуль 260. Нам патрэбна працягваць пракат пазорных войн. Давайте чужие кинотеатры мы вызвалим. Свои кинотеатры пакуль будем запаўняць. Просто ў сваіх кинотеатрах яшчэ месяц прагонім. Паглядзім, як ён пройдзе. О, я могу продолжить рекламную кампанию. А ці варта? У мяне няма на яе грошай. Я бы мог і працягнуць, але просто грошай няма. Арбата Ігора. Ну, мы не разлічвалі, што гэта будзе круты фільм. Насамрэч, Лідія з'едзе з Люцыкам у романтычнае турне, я не здзіўлюся. Яны нешта там прыдумалі. Прэпрадакшн пачаюць. Пакуль не пачынаем. Мы не можам сабе дазволіць яго. Так, пазорныя войны. Пачакайце-ка, у мяне мільён. Давайте трухлявы лёс адпраўляць. Да пракату яго. Я не заўважыў, як мне пазорныя войны раптоўна мільён прынеслі. Так. Давайте вось на гэты перыяд. Там Хэллоуін адначасова і Дзень падзякі. Ось так. Это максимум, насамрэч, што мы можам сабе дазволіць па грошах. І так даволі дорага нам атрымаецца. Ось так. Подтверждаем. Мне падаецца, мы не на ту аўдыторыю зрабілі рэкламу, бо фільм неблагі. Магчыма. Ну, зноў жа, я не такі спецыяліст. Давайте трухлявы лёс адразу... Не, вось так усе зробім, калі што працягнем рэкламу. Трухлявы лёсы у нас гэта драма, мелодрама і трылер. Я не ўпэўнены, на какую аўдыторыю. Так, глядзім. Вось гэта нацыянальная сетка радыёстанцый. Яна для гэтых самых вечернее шоу у выкананні знаёмых галасоў для сярэдняга і старэйшага веку. Давайте. Так. Гэта рэкламы амерыканцаў па дарозе. Тут не гаворыць дзе. Браты Рос, дзякуючы сваім бізнес-талентам, здолелі выкупіць рэкламныя шыльды ўздоўж самых ажыўленых дарог краіны. І цяпер мільёнам амерыканцаў да падарожжя на працу пэўна трапляюцца на вочы рэкламы ад гэтай кампаніі. І вось гэтыя часопісы, радыёперадачы, яны разыходзяцца сярод недурной моладзі. Дарослая аўдыторыя, тады вось гэтыя два возьмем, паспрабуем. Паглядзім, як пойдзе. Это мужчынская аўдыторыя, там не ўдаклад... На машынах хутчэй за ўсё мужчынская, таму што 30-е. Вось, на машынах, ну, мужчыны карацей едуць на працу, скажем так. Ну, я не ведаю, я не знаём з 30-ми гадамі Амерыкі, мне падаецца, гэта прыкладна так і выглядае. А пазорныя войны мо сапраўды трэба было хамякам надаць. Хамякі толькі для дзяцей, а пазорныя войны там без экшана ўвогуле, по-мойму. Не? Ну да ладно. Янка Хилл, сценарист. У Вегасе пачынаецца покерны турнір «Дыяментавая яшчарка». Найлепшыя гульцы Амерыкі на цэлы месяц паселяцца ў гасцініцы «Рашэль» і будуць гуляць у покер, пакуль не выясніцца, хто з іх самы ўмелы. Я з дзяцінства мрою пра дыяментавую яшчарку. Адпусціце мяне на 2 месяцы, каб я прадэманстраваў усім сваё майстэрства. Мы сцэнары не плануем пісаць, так што гэта ўвогуле не праблема. Голливуд з'ядае наших дзяцей. Голливуд забівае нашу моладзь. Прадюсеры студыі Evergreen Movies Хеус Берг асудзілі на пажыццёвае зняволенне. Ён завабляў дзяцей і падлеткаў у свой загародны дом, падсыпаў ім снатворнае, пасля чаго гвалціў і душыў. У склепе ягонага дома паліцыя знайшла парэшткі 9 цел. Усім ахвярам было ад 8 до 14 гадоў. У дзень абвяшчэння прысуду ля будынка суду сабраліся пратэстоўцы з плакатамі «Голливуд забівае нашых дзяцей». Яны патрабавалі аддаць ім злачынца для народнага суду.
Паліцыі давялося ўмяшацца, затрыманы 27 чалавек. Самасуд недапушчальны, але я разумею абурэнне амерыканцаў. Шалёным жывёлам месца ў зямлі, а не сярод людзей. Это датычыцца шмат каго ў Галівудзе. У іх галаве толькі забойствы, распуцтва і п'янства, заявіў сенатар штата Тэхас Джейк Макгілікаці у каментарыі газеце USA Post. Таксама прысуд Хесус Берг пракаментаваў член Верховнага суду США Грэгорі Файфрол. Тое, што здарылася з гэтымі дзецьмі, толькі вяршыня айсберга. Я ўпэўнены, што такіх гісторый у Галівудзе дзясяткі, калі не сотні, але мы выцягнем гэта ўсё наверх. Трэба больш ціхуноў. Ну, ціхуноў нас хапае зараз. Вось у нас вяртаюцца з отпуску. Пазорныя войны, яшчэ прыбытак ёсць, але ну не тое, каб касмічна. Мы зарабілі трошкі ў плюс. Можно, в принципе, завершать прокат, мне падаецца. Бо на аренду, калі што, у сваіх кінотеатрах вельмі зручна пракаты рабіць. Там літаральна $18 за цэлы тыдзень праката. Отправляем архіў. Так, сыр Дорблю, рэжысёр наш. З мамай здарыўся інсульт. Хадзіць яна не можа, амаль што не гаворыць. Пра сядзелку не хоча і чуць, нават есці адмаўляецца. Так, добра, 2 месяцы ўжо, да. Добра, паехалі. Давайте адправім сцэнар. Новы тех кожныя 6 месяцаў. Кіраўнік сцэнарнага аддзелу будзе аўтаматычна адкрываць новы тех кожныя 6 месяцаў. Кайфы. Это вельмі карысна. Трэба было раней ввогуле рабіць. Можа быць, кожныя 3 месяцы? А, там 1000 дзён, не хадзілі сабе. Даследаванне новых тегах па катэгорыях, сіквелы, праца з пазаштатнымі сцэнарыстамі, праўкі на хаду. Давайте вось гэта. Паскорым за грошы колькі атрымаецца? 100 000, каб паскорыць. Дорага. Мы не можам сабе дазволіць 100 000. Уплыва у нас таксама не той, каб шмат, так што давайте просто паляпшаць, як ёсць. Так. Блин. Гарбату ігра трэба адкласці на некалькі дзесяцігоддзяў, калі народзіцца аўдыторыя, якая станоўча ставіцца да такога відовішча. У нас выбару няма, у нас паліцейскія, у нас засталося 10 1,5 гады можа на той, каб зняць яго, можа нават менш. За апошні тыдзень сотні газет па ўсёй краіне перадрукавалі калонку Джо Грына, бізнесмена і рэлігійнага актывіста з Алабамы. Ветэран Вялікай вайны, Грын вядомы найперш тым, што 8 гадоў таму адной адзінюткай пропаведдзю змог спыніць беспарадкі на расавай глебе у сваім родным Монтгомеры. У артыкуле Грын разважае наконт нядаўняй гісторыі з прадзюсарам, які аказаўся забойцам дзяцей. Сёння мы падстаўляем другую шчаку, сёння мы ціха памолімся. Сёння мы гатовыя паверыць, што гэта толькі адзінкавы выпадак, але калі Галівуд не перастане пладзіць гвалт і насілле, заўтра ўсё будзе па-іншаму. Упс. Так, давайте-ка, у нас ёсць ужо сцэнары гатовыя. Пачынаем пра прадакшн. Я спадзяюся, што мы зараз паспрабуем з паліцейскімі пасябраваць. Нам вельмі важна гэты фільм зняць. Пры гэтым якасць яго нас не бянтэжыць увогуле, каб вы разумелі. Мы робім проста як робіцца. Робім як робім. Можна там якасць яшчэ павільёну трошкі палепшыць вось тут. Якасці тэхналогіі у нас таксама аніякія. Масоўка самы танны, мне падаецца, варыянт трошкі палепшыць гэта па якасці. Прадюсер. У нас вось на 79 сутак застаўся ён, а ён паспее. Здымкі будуць далей даўжэй, чым ён ёсць у нас. Давайте тады іншага каго. Вось ты. Мне падаецца, там наняў чалавека, які ўвогуле ўвесь час не працаваў. У нас не хапае рэжысёра, я так разумею, так? Так, на пазіцыі рэжысёра няма нікога. Узровень. Вось ты супертанны і ты супертанны. Прыкладна 0. Можем прапанаваць яму нешта, напрыклад, пашыраную медыцынскую страхоўку.
І, в принципі, там за 4000 його наняття ще додаткових. О, блін, на час я його на 1 год наняв. А, ну ладно, він нормальний режисер. Там можна було костюми полепшить? Почекай. Я могу вернуться просто назад? Скинуть и нанять, почать наново, давайте. Начинаем. Оператор. Павильон. Обираем. Вот это все. Есть. Идея могу полепшить. Технология? Альбо тут. Когда такие сценарии для сусветно відомого чорного спису стратили? Угу. Нічого, усім сподобається. Наступний крок. Добре. А, вось. Докладно. Давайте возьмем. Нехай буде. Бо грошей по 5-10 тисяч долярів на такі штуки, вони не вельми зміняють щось гігантське, ну, у плані коштів. Тому що на рекламу все одно влетить значно більше. Режисер. У нас є нанятий ось гэта, якого я по помилці знов наняв, блін. На роль наставника. А, у нас усё яшчэ не вярнуліся гэтыя розныя паўзучысіма, вось гэта ўсё, наша команда. Нам трэба ўсё яшчэ пакуль спыняемся. Про продакшн не гатовы. Чакаем, чакаем. Нам патрэбна, каб з отпуску павярталіся людзі. Что я тут раблю, режиссер? За апошнія пару месяцаў я набраў 10 килограмм, займеў 6 сівых пасмаў і стаў штодня выкурваць па паўсотні цыгарет. Двухмесячны отпуск, так? А ён усё роўна... Чым ты займаешься зараз? Што ты тут робіш? Чым ён займаецца? Ён займаецца, по-моему, фільмом зараз, не? Давайте дадим ему отпуск. Вось, кринж-эффекты яшчэ на падыходзе. Ну, трошки упала якасць. Ну, і халі разбім. Не только дрэнна, гэта наша ўзроўня фільмаў ўсё роўна. Добра, монтажер ратуй. Давайте дадим... А, ну гэта неблагі фільм, давайте Эмма Берри отдадим. Будем спрабаваць яго цягнуць уверх. Ось у нас з'явілася студыйны гуказапіс, але, ну, зноў жа, 3000 доляраў гэта жарт у памерах усяго, таму я нават не ведаю. Усё на эме трымаецца. Так, я вельмі баюсь, што з ёй нешта здарыцца, яна галоўны монтажер у нас. Кот Сін жадае 2 месяца яшчэ. Мы можам дазволіць гэта, яна толькі скончыла фільм, і нам на наступны не патрэбна яна, таму 2 месяца можа адпачыць. О, Смакавіча вярнуўся. Нам патрэбны яшчэ адзін мужчынскі актор. Блин, и Джованни яшчэ жадае 2 месяца адпачыць. Ну ладно, там ёсць яшчэ адзін актор, які зараз вернецца таксама з адпачынку. 8, Люцы Катоўскі. І мы можам гарбату Ігора дарабіць. Так. Настаўнікам будзе Люцы Катоўскі, а бандытам будзе паўзучысіма. Мне падаецца ідэальны варыянт. И есть. Поехали. Затверждаем. Ух. Мы ўсё яшчэ на мяжы крызісу. Ну, у нас вось 137 тысяч. Мы зараз зноў жа кринж-эфект, калі нават будзе гатовы да рэкламнай кампаніі. Мы нічога не робім, нам патрэбна зарабіць грошай. Лідія Глоб вярнулася з отпуску. Нормально яны так прыходзяць па чарзе ўсё і такі, давайте по 2 месяца в отпуске. Такі, блин, не халеры сабе 2 месяца в отпуске. В отпуску. Она чмурели. Тут, блин, месяц не выбить. Там хоть тыдзень. Зусім ачмурэлі. Чаго яна з отпуску з благім настроем? А ў яе вельмі дрэнны настрой так быў, у яе быў 0 настрою. Я вельмі баяўся, што ёй нешта здарыцца просто так. Ну, я яе дакладна збіраўся в отпуск адправіць. У яе хоць які настрой зараз ёсць. Так,
постпрадакшн гатовы. Зноў жа, мы пакуль не выдаем кринж-эфект. Ну, не пагоршыўся і... Ну, ось, не значна пагоршыўся. І фігня. Так, до прокату пакуль не. Закрываем. Для наших грошей да не з'яўляюцца. Мы папярэдняе кіно, якое мы знялі, яно ледзь у плюс сышло. І рэч на тое, што кіно было добрае. Труклявыя лёсы нам патрэбна, каб хітом было, інакш мы правалімся зараз. Это ўжо канец будзе. Так, трухлявыя лёсы. Зарабі мне грошай. Зарабі мне грошай. Калі ласка. Просто выратуй. Зараз, калі трухлявыя лёсы не будуць нашым тытулам, то нам кабзда. Глядзелі мы і куды лепшыя фільмы. Рой Кокс, Fun Times. Джанет Фаулі, Southern Night. Нядрэнна, але замест паходу на гэты фільм лепш купіць што-небудзь карыснае для ўсёй сям'і. Нахрен ідзі, грошай дайце мне сваіх. Ёсць. Яны шмурылі. Так, гэта просто кіно дзесяцігоддзя ўвогуле. Я сумняваюся, што я за бліжэйшыя 10 год хоць што-небудзь здыму, калі буду банкротам. Так што гэта кіно майго дзесяцігоддзя. Так, ось он, паляпшэнне ёсць там, якое не вельмі нам важнае зараз. Зноў жа, яшчэ бонусы разныя буду адкрываць. Это на выпадак, калі дамовы нейкі патрэбна будзе. Ну, давай, трухлявыя лёсы, ідзіце. Ты маеш на увазе, што у нас праблемы былі з пракатам пазорных войнаў, так? Што па тыпу канкурэнцыя была з імі, гэтым праблема. Бо я не ўпэўнены наконт рэкламы мелодрам, усё відавочна з гэтымі самымі, з прыгодамі, там, дэтэктывамі, трылерамі, з ім усё зразумела. Мы просто бярем мужчынскую аўдыторыю розных узростаў, так? З мелодрамай паскладаней, таму што яна можа, ну, як бы, скажем так, на наше кіно будуць хадзіць у асноўным мужчыны. Ну, таму што, ну, яны як мінімум будуць плаціць за квіткі, так? Мы ў 30-х, нагадваю. Мужчыны будуць плаціць за квіткі, гэта значыць, што нам патрэбна прадаць у першую чаргу кіно, ну, мужчынам, скажем так, каб яны пайшлі з дзяўчынай на гэту мелодраму. Вось, так што і пытанне якога ўзросту, таму што мы-то не ведаем, што ў нас за кіно. Я ж не магу яго паглядзець, і таму я не магу прадказаць, што будзе з мелодрамай. Так, нешта не далічылі, бо раней быў горшы фільм, і грошкаў было больш. Вось, нешта не так было. Калі выйдзе гарбата, яны зразумеюць, што зараз было добра, але час ужо будзе страчаны. Так. Яны яшчэ не бачылі гарбату Ігара. Гарбата Ігара, калі што, ўсё яшчэ ў працэсе там падрыхтоўкі. Так, трухлявыя лёсы. Трухлявыя лёсы, давайте. Дайте грошик. Яны, трухлявыя лёсы амаль акупіліся за першы жа тыдзень, і гэта вельмі добры знак. За 2 тыдні, карацей, гэта вельмі добры знак. Я яшчэ не зразумеў, ці ўплывае выходныя працоўныя дні. Там тыдні, то бок мы заўсёды бярем тыдзень, ну, на нашае кіно. Таму рэліз без розніцы, ты просто гаворыш, што на гэтым тыдні. Мо адвертайзінг ўплывае на ход больш, чым якасць. Такое верагодна. У ідэале, блін. Я ж нават нічога не рабіў. Ну... Гэта гульня банкроціць мяне просто бясконца. Я нават не ведаю, як гэта ратаваць. Я бы жадаў паглядзець, давай, яшчэ адзін шанец давайте.
Просто я не магу шмат грошай на рэкламу аддаць, інакш у меня грошы скончацца. Кожны блок рэкламы, то я губляю 280-90 тысяч у залежнасці ад таго, каму рэкламу адпраўляем. Вось, і гэта шмат грошай. Ну, гэта дадатковыя 90 тысяч, якія патрэбна купіць. Зараз у мяне гэтых грошай няма. Репродакшн не пачынай новы. Так я і не пачынаў. У сэнсе вось гэта? Давайте гарбат без гарбаты ігра. Коцін у нас адпачынак пайшла. Не, без рэкламы ніхто не прыйдзе. Так я і так закрыў 2 рэкламы з 4 магчымых. Мне падаецца, гэта і так шмат. Это таксама у адпачынак пайшоў. Няхай вяртаюцца з отпуску, пакуль не пачынаем. Рэжысёр. На 2 месяцы з'ехаць. А гэта якога я плаціў спецыяльна для кіно. Ну, няхай з'едзе, халера з ім. Узровень дабрабыту. А давайте, нам же патрэбна выкруціцца неяк. Так, узровень дабрабыту, змяніць. Пацвярджаем. Вось. Зніжаем узровень дабрабыту. Па студыі. Ратуй мяне. Сос. Оп. Кропку я не могу ставить. Сос. Не падаецца адзнака вывышэння? Глядзець можна, але лепш выбраць нешта цікавейшае. Нікчэмнасці, а ні слова пра самае важнае ў жыцці. Ну, і халера з табой. Але ласка. Справа ў тым, што я павінен, мне вельмі патрэбна перажыць канкрэтна вось гэты момант. А што тут варыянты? Вілла, пентхаус. Давайте віллу возьмем гэты раз. Там ўсё роўна не паспеецца. Было 3 зоркі, толькі іншыя водкі. Добра. Нават з паніжэннем ўсё роўна мы улетаем у мінус. Я не упэўнены, што мы ўсё роўна дачакаемся, калі пройдзе трухлявы лёс і нам заробіць грош. Не. Это, мне падаецца, ўжо не выцягваецца. Капзда. Не, мне падаецца, гэта ўсё. Гэта канец. Вось. Што я магу прапанаваць? Мы можам зараз да кагосьці пайсці, таму што я не жадаю ўжо перазапускаць яшчэ. Я лепей дачакаюся выхада гульні, я дакладна буду набываць. Мне цікава, мне падабаецца. Але зараз канкрэтна з гэтым захаваннем я яго не ведаю, як выратаваць. І перапачынаць ужо мы ўжо і так 3-4 разы перапачыналі. Вось, так што я прапаную зараз да кагосьці пайсці. Альтэрнатывай можа быць. У мяне не наладжана сцэна, каб вам паказаць Disco Elysium. У сэнсе не гульню, а то як, мне просто патрэбна запакаваць, перапакаваць, гэта паўгадзіны можа. Я буду яшчэ разбірацца, я бы, можа, вам сам працэс паказваў. Просто у мяне толькі адзіны манітор, а з ім незручна стрыміць такія рэчы. Вось, вельмі незручна. Таму паглядзім, я, можа быць, усё ж такі бы скончыў зараз, а пайшоў бы перакладам займацца. Вось. Дарэмна ты падрадчыкаў люксавых браў на пабудоўлю. Магчыма, але гэта, ведаеш, па тыпу грошы на будучню ўкладаць, таму што разбураныя будынкі потым усё роўна прыйдзецца рамантаваць. Вось. Да рэклам пазорных войнаў. Не, я бы ўжо скончыў. Таму што мы ўсё роўна, я планаваў праз паўгадзінкі скончваць. Я вельмі жадаю з перакладам скончыць сёння. Вось. І мне хочацца адначасова і гэтым заняцца, і ў той жа момант у нас не вельмі атрымліваецца выратаваць гэтую студыю. Ось, я заўсёды сярэдняга браў, не люксавы оверпрайс. Можа быць, яно выратаваў бы. Так. Па тыпу, яно пакрыху, і вось яны грошыкі як бы і ўляцелі. Зараз пойдзеш дэмку запусціш. Давай ідзі, без праблемаў. Да выхада гульні дзесьці там, колькі там, пару тыдняў. Тут недалёка. Дэмку яшчэ паспееш прайсці. Добренька, давайте я вас перадам камусьці яшчэ. Я на гэтым буду скончваць. Пайду ўсё ж такі пакалупаю гэты пераклад. Таму што, яно літаральна, я думаю, ўжо учора будзе гатова. У мяне ў пэўны момант быў такі прарыў, былі праблемы, і потым раптоўна здарыўся прарыў, я думаў, што вось-вось будзе. Так, таму мяне гэта бяндажыць сёння ўжо ўвесь дзень, я вельмі жадаю да яго вярнуцца. І куткі зараз гуляюць у V-Rising, а Ватафака БЛР у Squad.
Давайте сёння да ватафакі. Я пайду да свайго перакладу. Вось. Так, ну я пазаўчора трэцяе праходжанне другой дэмкі пачаў, так што мне ёсць чым заняцца. Добра. Добра. Так, где там у нас? Где? Не бачу. Вось, сквад. Ёсць. Адпраўляю вас да ватафака. Жадаю вам добрага вечара. І мы пабачымся з вамі заўтра. Я не ўпэўнены, будзе гэта ўжо з перакладам ці не. Калі трымаецца, то будзем з перакладам. Хоць якім. Нават калі ён будзе не аб чым увогуле. А ён будзе хутчэй за ўсё не аб чым. Вось, жадаю вам добрага вечара. Так, где там? Рэйд пайшоў. Так, ты не збанкрутаваў? Збанкрутаваў, вось, бачыш на экране? Гэта ёсць банкротства. Мы спрабавалі выкруціцца з банкрутства, і яно аніяк не здарылася. Паляцелі?